Давайте. Так, все, яно працює. Супер. Так треба. Здається, так. Так, гук. Гук есть. Так, Дшку запустим. Все, зараз я прийду. Хвилину. Ні, не хвилину. 3 хвилини. 3 хвилини зараз буде реклама, я зараз. Фіга не поспів. Зараз побіду. Я тут, я тут, я тут. Здорово, М'ятає гори. Здорово, здорово, здорово. Так, ён як Баді, тільки легше. Баді? Баді move in. Баді move in. Move in, hey, тоді move in.
Ось, як Расій тут забегаўся па крамах, забегаўся па хаце. Забегаўся, не забегаўся, засядзеўся на Zoom-канферэнцыі. У нас была доўгая размова з амерыканцамі. Доўга высвятлялі, што яны хочуць зрабіць і як. Гэта даруйце, забегаўся. Гэта заняла пэўны час. Так што са спазненнем у гадзіну 45 мы зараз пачнем. Так, вушы. Трэніровачкі мае як? Ды выдатна. Набегаўся сёння. Як бы, мае трэніроўкі добра праходзяць. Я натрэнаваў сабе ногі так, што ўжо на максімальнай нагрузцы бегаю па паўгадзіны на эліпсоідзе. І спыняе мяне толькі тое, што ногі як бы стамляюцца, не тое, што дыхалка не вытрымлівае. З дыхалкай усё нормально. Трэнуюся. Як магу. Так. А заўтра яшчэ прыйдуць гантэлькі. Не супрацоўнічаць. Мне бы ўвогуле ні з кім не супрацоўнічаць, проста грошы атрымліваць. Вось гэта я разумею. Чаго і табе зычу. І ўсім, хто яшчэ тут знаходзіцца. Так, мікрафон тут. Мікрафон можна вышэй падняць, каб яго бачна было. Можна зрабіць яго менш шулівым, каб ён не пікаў, не рыпеў. Так, гук ёсць у гульні. Так, я крыху глядзеў. Зараз. Так, аддышацца, супакоіцца, сабрацца. Быловая музычка. Можна падыхаць, сабрацца з дум. Нормально. Кісларода мало ў пакоі. Таму думкі не ідуць. Як заўсёды, вось, як заўсёды я не начапіў успо. Вось, дарэчы, яго можна паказаць. Не начэплена, вось такая фігня. І твоя пульс. Па сутнасці яе можна ось адчапіць. Гэта проста рамень. Вось гэтая фігня. Твои два электроды. Подключаюцца, там батарэечка ставіцца і ўсё такое. Ось яна ўстаўляецца ў гэты рамень. Рамень на цыцкі, пад цыцкі. Гэта ўсё падлучаецца да телефона. Телефон подключаецца да веб-сервера. Веб-сервер ужо транслюе гэтую фігуру. З'явіцца неўзабаве, калі будзе пульс. Тады працуе прымаўка: хочаш жыць у цяпле і шчасці, трэба красці. Гэта чысцюткая праўда ў рэаліях Беларусі. На жаль, менавіта так. І гэта, ведаеш, такое кола, якое... Гэта як урабарос, які сам сябе за хвост жрэ. І гэта ніяк не спыніць, тыпу, пакуль хтосьці адна са старон будзе ініцыятарам. І гэта павінна быць моцная старана, то бок гэта павінен быць працадаўца. Таму што вось што я бачыў, пакуль працаваў на заводзе, гэта што людзі кралі менавіта прычым кралі ўсё, проста ўсё, што могли. Тыпу, сухары, як бы... Я на хлебазаводзе працаваў, людзі кралі нават плесневелы хлеб, плесневы. Яго там, яго звычайна вярталі там карацей плесневы хлеб, гэта хлеб вярталі з крамаў. Гэты хлеб потым абраблялі яго, там высушвалі гэтую плесню, нахрен забівалі гэтым сушкай, там аграменная тэмпература ў сярэдзіне, высушвалі, потым пераволвалі, рабілі паніровачныя сухары. Так, з плесневага хлеба, з плесневы, паніровачныя сухары. Вось, народ краў нават гэты плесневы хлеб. Типу там, не ведаю, скаціну там домашнюю карміць, усё такое. Як бы чаму гэта людзі рабілі? Вядома, не ад добрага жыцця, таму што зарплата невялікая. Як бы кампенсавалі сабе невялікую зарплату, так бы мовіць. Дайце людзям нармальную зарплату, людзі будуць плаціць за ўсё. Не будуць красці і будуць плаціць.
Типу, ну, як би... Добре, зараз я гэта адійду, там, каб стриптиз тут не рабіць. Роўна не трэба вам гэта бачыць. Зараз я прыйду літаральна паўхвілі. Так, далей. Бо падыйду гадзінкі праз 2, ну я думаю, я якраз дайду да першага боса, які будзе проста ў гаўно забагаваны, і там будзе шмат мацюкоў, рогата і мацюкоў. Прыйдзеш на самае цікавае. Так што гэта, давай там гэта, няхай шчасціць там, і няхай усё атрымаецца, што там табе трэба зрабіць. Давай, удачи. Пульсоид. Мне зараз яшчэ хвілін 10, напэўна, спатрэбіцца, каб сабрацца з думкамі. О, нават пульс 94. Ну, што гэта такое? Так ношуся тут туды-сюды, лётаю. Вітаю, радміст, вітаю. Як яно? Ну, толькі пачынаем стрым. 4 треки нормально. Побачив твіт про Поппі. Ну я першые 3 пройшов на струмах. Ось якби приспів час і 4-ю, яна релізнулася десь тиждень назад, напевно. 1,5. 4-я ты уже поглядел, уже ведаешь, так без спойлеров. Це які там спойлеры, боже, бла-бла-бла, все хреново. Нібито мені здивить, що тут буде відбуватися. Там... Я уже насамрэч нават схапіў здесь і спойлер у гэтай бібліятэцы Стыма, прычым там, дзе вось гэты камьюніці хаб, я прачытаў один тайтл адной тэмы, і я такі, бляха, курвы, нафіга вы такое пішыце? Пераведаю спойлер, які... Я не буду, вядома, яго нікому казаць, але я ведаю адзін. Так, вочы. Класныя вочы падабаюцца. Нагадваюць вочы ў вітажы. Там былі вочы. Там былі класныя. У багфіксах хаваюць спойлеры жа. Не, там хтосьці стварыў тэму, тыпу, гайд, як зрабіць тое одну штуку. І бачна, акрамя тайтла, бачна яшчэ там одна строка. Я такі гляджу, так, ну ё-моё, читаю, я хутка веду. Ну там по-ангельску написано, ангельская мова, яна ж такая, ведаеш, лаканічная, короткая. Словы короткие, я такой, оп, просто пролетелся вачыма, такі, ну ё-моё, курва вертолёта. Думаю. Так, добра. Пачынаць новую гульню. Погнали. Мультики! Кинчики. Ну, я так само з ангельським нормально все. Дякую, радміст. Дої. Співають, який він класний, гумовий, як скочить, і увогулі просто офігенний.
бессэнсоўны джингл, не трэба вам яго ведаць. Хто не разумее ангельскі, не трэба. Оу. Расцягушка. О, гэта што было? Ой, хэдкампер, дзякуй за душу. Дзякуй. І за кантрыб'юці, хэдкампер, дзякуй. Нумар працуе нават? О, прышпільна. Я не паспеў, правда, яго бачыць, можа ў гульні дзе знайду, патэлефаную. Я перыядычна дамагаюся. Замест аніме? Не, аніме сёння не будзе, напэўна. Не хачу. Пакуль у мяне няма сілы. Так, карацей, па сюжэце. Халіку падаравалі цацку, і з цацкай яшчэ і квіточак на фабрыку. Як зразумеў, так? Музыка інтэнсіфайн. Оу. Што, хлопчыку гэты ў кацёл? Пульк? І ператварыўся ў гэтую штуку? Як і на гэтай фабрыцы з дзецьмі рабілі? Не, ў рэальным жыцці. Ну, так, я кажу пра нумар, так, я перыядычна тэлефаную па нумарах, якія я знаходжу ў гульнях. Звычайна яны не працуюць, ну, не дзейнічаюць, не. Нічога там, нікога няма на тым баку. Пластылінчык, ну. Так, не. Чакай, кісі, і мы ідзем. Я іду. Так, рушайся наперад. Не чакай мяне. Я не пакіну кісю ззаду. І наши пляны, карасей, не зламаем. Праз мяне. Просто будь асцярожным. Тут такая долу. Гэта ніяк хіба што ты бачыў раней. Яна не намагаецца схаваць тое, што чым з'яўляецца. Это пекла. І якім плейтай хацела зрабіць яго. Дзякуй за фолу. Так, што яна там апошняе сказала? Я думаю, нічога важнага. Дзякуй, Рэдміс, за фолу. Так, я памятаю гэтае дзяўчо. Дароў. Яна мне дапамагала, ты... Ой, какое оно такое глючное. Опа. Опі. Так, яшчэ ёсць час выратаваць арфанятак. О. Так, з FPS-ом усё добра. Можна адключыць каунтер. Дзякуй, Эрэка, за душу. Дзе FPS тут браўся? Плей. Фреймрейт можна нават 120 паставіць. Каб прасцей было працаваць. І за гідрацыю, Эрэка, дзякуй. Гэта тая гульня, дзе я казаў, што гэта шар. Ну, гэта быў складаны жарт пра нізкапаліганальную графіку. Ну. І я яго яшчэ калісьці паўтару. Як жа скарыстацца жартам толькі адзін раз. Дык вось, куб гэта нізкапаліганальная сфера. Вось той жарт быў. Вось яны, нізкапаліганальныя сферы. Вось яны, вось. Ой, у меня есть гэтыя. Огненная рука. Я уже крыху літаральна там хвілінах 10 пабегаў. Учора. Я не вытрымаў, я ведаю, што ў гэтай гульні да халеры багаў. Я учора пабегаў, тыпу, хвілін 10, паэксперыментаваў з рознымі там штукамі, экраннымі перакладчыкамі, іншай фігнёй. Думаў, можа атрымаецца зрабіць прыгожа прышпільна, але не. Так все класна, як хацелось бы. О! Ох, яно не хотела подтягивать, ладно. Я нават, карацей, якую я учора херату сабраў. Ух! Такую тэхнічна херата просто шик. Карацей. У гэтай херате, для таго, каб перакладаць экран,
Каб прыгожа перакладаць экран, як гэта робіць Google Lens. Ну, типу, там ён падбірае, ён замяняе словы, якія распазнае на відэа плашкамі у тым жа стылі. Ну, прыкладна, туды-сюды тыя ж колеры выкарыстоўвае той же памер намагаецца. Бок робіць гэта больш-менш больш-менш прыгожа, прымальна, типу, не ламаючы інтэрфейс. Карацей, я сабраў якую херату. Я такі сяджу думаю, як мне зрабіць гэты Google Lens зручней, каб не рабіць вось так на кожную нататку, бо тут нататкі вось такія, я просто побачыў одну нататку, а то вось такая вось, што у экран не ўмяшчаецца, такі думаю, ні хрена, я гэта перакладаць усё закалупаюся. Такі, дайце я паспрабую гэта зрабіць з эмулятарам Android. Возьму Google Lens, і ў камеру Android я просто буду перадаваць відэа з дэсктопа. Спампаваў сабе Android Studio, наладзіў сабе AVD-шку гэту, Android Virtual Device, як там яно завецца, щось такое. Прыйшлося там яшчэ ў сістэмных пераменных паколупацца, каб яно нармальна запусціць, таму што у Android Studio у AVD-шцы можна сканфігураваць гэты эмулятар, каб ён браў веб-камеру кампа, веб-кам 0. Але гэта курва бачыць толькі одну веб-камеру. Webcam 0 by default, і там у мяне просто нейкая заглушка ад Эльгата. Мне прыйшлося гэта спускаць яшчэ з каманднай строкі, каб гэтая пашвара знайшла мою віртуальную веб-камеру, на якую я трансляваў экран у 5 FPS. Карацей, у выніку ўсё атрымалася, яно працавала, але, канешне, рэсурсаў яно уже просто ахраніць колькі. Стрыміць так не атрымаецца. Вітанашкі, самавар, вітанкі. Нельга зрабіць скриншоты ў браузер Google Lens забіць. Можна, але гэта доўга. Я хацеў, каб яно было нажывую ўсё. І яно атрымалася нажывую, просто 5 FPS. На маім так гэтым 14700 і 2080 супер. Як бы, яно працавала ўсё. Ну, як бы ёсць прышпільныя, ёсць перакладчыкі на экраны, там, типу, Desk Translate, я ведаю дакладна, і... Як яшчэ зваўся, зараз скажу. Таксама по таму ж прынцыпе працуе. Хутчэй. Transluma, здаецца, таксама так працуе. Ось, Transluma, так. Карацей, яны ўсе працуюць досыць проста. Яны выкарыстоўваюць... Ой, боже, у тиктоку, боже, тикток, даруйте, калі ласка, я не бачу, што тут писали, у меня чатик схаваўся. Зараз я яшчэ чатик тиктока замацую, больше не пропускать паведамленні. Даруйте мне, калі... Так, і тикток мне яшчэ і схаваўся паведамленні, пакуль я замацую. Так, вітаю, я кіраўнік, вітаю, Кастусь, як Каліноўскі, вітаю ўсіх, даруйте. Дзякую, што писали. Калі вы яшчэ тут, прабачце, калі ласка, я не бачу паведамленні. Так, падабаў, што тут така будзе стрым. Ой, боже, ніфіга сабе накідалі падабаек ужо, дзякуйце. Такое аграменнае сардэчка. Так, на твічы, так, я і там, я просто... Я вароны, я пропусціўся. Так, я замацаваў... Ось, замацаваў цяпер яшчэ і... О, Эрыка! А, забанила то самовара зараз я. Эрыка, що ж ти робиш? Самовар! Так, где тут? Где moderation? Я яшчэ ніколі нікога не разбаніваў, таму я не ўпэўнены, як гэта зрабіць. Можа, каманда ёсць Анбан? Анбан, во. Анбан, собачка, самовар. Вот еще. О. Еще. Нифига себе, Эрика. Нікал баявымі па сваіх фігашыць. Так, пра што я распавядаў?
Забыл. ФБК, дякую тобі за контриб'юцію. Самовар пробач, Ярику, коли ласка, вибач її. Натискала на меншу. О, гэта заменшило. Меншы пайшоў не по пляне. Так, што я распавядаў? Хто мне нагадае? А, дык гэта, вось карацей, гэта дэск-транслейтары, транслюмы і яшчэ да халеры такіх розных. Яны працуюць значна лепш, чым вось гэтай херня я сабраў з эмулятараў. Але яны зусім па-іншаму прынцыпе працуюць. Яны той же самы, ну, Google Lens, ён апрацоўвае відэа і робіць усё на серверы, як распазнаванне тэксту гэта і пераклад. Пераклад ён робіць, ну, лепш. Распазнаванне таксама лепш. Плюс яшчэ і падбірае. Неважна, карацей, гэта я ўжо распавядаў. Вось, а вось гэтыя дэск-транслейтары, яны выкарыстоўваюць сістэму распазнавання тэкста. Ну, то бок, яны скануюць экран, яны распазнаюць тэкст, можна нават выдзеліць там зону, якую распазнаваць, дзе распазнаваць тэкст. Але яны яго крыва распазнаюць. І перакладаюць Google Translate-ам, і як вы, ну, прычым распазнаюць настолькі крыва, што ў іх адзін і той же тэкст, калі нічога не змяняецца на экране, абсалютна нічога, там вось тупа скриншот, ну, тупа выява без анімацыі. У іх перыядычна іх перакошвае, яны проста змяняюць распазнаванне, яны распазнаюць інакш. Плюс Google Translate таксама такі, бляха, яны мне спамяць адным і тым же тэкстам. Я давайте буду перакладаць кожны раз по-рознаму. То бок у себе вось такое вакенца з перакладам, крывым, касым, але з перакладам. Добра, можна туды падглядваць, можна глядзець, ты там, можа, нейкае слово забываеш. Але гэта курва ўвесь час мяняецца, плюс фарматавання ніякага няма. І проста, ну, немагчыма гэта чытаць. Вось, добра. Туториал. А, тут туториал, так? Туториал. Их злое князство написано на стене. И вареньем. Туториал. О, аб'ект чырвоны дым. Варенбах, гэта адказ Варенбах працаўнікі. Прадпрыемства так называецца. Увага! Для тых, хто ўцягнуты ў працэс зборкі, мы папярэджваем аб выкарыстоўванні спалучэння элементаў, гаручых элементаў. Атрымліваецца з... Не, давайте карацей, вось, будзем это. Банана тэхналогіі далей. Гэта будзе значна хутчэй. Я, канешне, ну, я буду перакладаць сабы, калі яны будуць распавядаць. Але каб нам сэканоміць час, я буду рабіць гэта па старынцы. Так. Для тых, хто ўдзельнічае ў нашых будаўнічых працэсах, мы папярэджваем аб выкарыстанні элементаў, якія працуюць на гарэнні або цяпле ў асяроддзі, якое змяшчае чырвоны дым. З-за характару свайго складу, калі газ падвяргаецца належнаму ціску, і ну так, належнаму ціску, ён быў правераны на рэакцыю на высокія тэмпературы, нягледзячы на тое, што яго выкарыстанне вышэй можа рэгулявацца датчыкамі навакольнага асяроддзя і правільным фільтруючым абсталяваннем, у асяроддзі долу пакуль няма такой раскошы. Менавіта таму перадавыя трубаправоды, якія вядуць з нашага вытворчага цэнтра вышэй, ляжаць першымі у вашым спісе. З больш высокім натуральным ціскам унізе справа становіцца яшчэ больш актуальнай. Пытанне ўсё яшчэ больш важным становіцца. Ну так. Пытанне, карацей, праблема становіцца яшчэ больш актуальнай. О. Так, мы перасцерагаем. Чаго перасцерагаем? Ад выкарыстання запальнічак, ліхтароў і іншых дробных прадметаў, якія вылучаюць цяпло.
Для неабходнай тэхнікі мы патрабуем выкарыстання азотнага астуджальнага абсталявання для стабілізацыі тэмпературы аўтамабіля. Як заўсёды мы жадаем зычым хуткай і эфектыўнай працы, супрацы і бла-бла-бла. Так. Аднак мы можам дапамагчы ў гэтым пытанні, проста паведаміце нам аб гэтым. Што далей? І ўсё? То бок... Я калі пачынаў новую гульню учора, тут быў яшчэ тэлевізор і касета. Можна было паглядзець касету, дзе паказвалі, што можна карыстацца гэтай рукой. Нагадвалі людзям, гульцам. Туторіал, спринт. Які пригожить. Уи! О, низкополигональная сфера, иди сюда. Это что меня так пришпилено? Уи! Что за сирена? О, кэтнеп, здоров. Как давно уже можно купить себе кэтнепчика. І насамрэч вельмі падабаецца ідэя сама па сабе гульні вось гэтай Поппі. І FNAF, і вось усіх гэтых, это, як это зовецца? Маскот-хоррор ці штосьці такое? З таго, што я бачыў. Не, гэта забраць нельга. Куды мне сюды, значыць? Ой, за весь маскот-хоррор, то бок зарабляюць не толькі на продажы гульні, але я падазрую, што нават больш зарабляюць на тым, што прадаюць цацкі. Я амаль упэўнены, што на гэтых на франшызе яны зарабляюць больш, чым на гульні. А гэта так і ёсць. Тому што дзеці глядзяць стрымераў, тыпу там сидзіць нейкі дзядзька, крычыць як страшна, ці рагоча як я. І то я раблю. Потом такі, мама, купі мне цацку, вось там ёсць мяккая цацка. А што гэта за цацка? Гэта нічога, не, гэта просто цацачка. Нейкая, канешне, крывая, касая. Вось тут гэты. Окей. Добра, паглядзім, канешне. А мама такая, і не ведае, што там за цацачкі такія, лялечкі. Уже в 21-м, мне здавалася, яна раней выйшла. Першая Поппі. Так, націскай хэнд-триггер, каб запускаць гэтыя флэры, паходні, типу. У цёмных пакоях асвятляй сабе шлях наперад. Хагі-вагі так, ён прышпільняе, так сам купіў. Але я, насамрэч, больш хачу кэтнепа. Я сабе ўжо закінуў нават улюбёнае на Алегра, знайшоў сабе прышпільнае кэтнепа. 200 вось паўметра ў даўжыню там з хвастом. І у яго доўгія лапкі, прышпільны. Бондарова забараніла Хагі-вагі. Дык гэта значыць знак якасці гульні. Значыць, добрая гульня. Так. Пухтары. Мешанина просто мешанина объектов. Боже, что это за... Не, ну сдалек это выглядает, конечно, круто. Как бы это все цацки. Это все не цацки, это все былые дети. Кто тут? І гульню зрабіць сабе. Боже, якое... Вось, калі гуляеце ў гульні, лепш не падыходзіць блізка да аб'ектаў, бо, ну, што гэта за мыла?
Ну, пра гэтую мешаніну аб'ектаў я ўвогуле маўчу. Тут просто нічога не разабраць. То, тыпу, свіня нейкая вось ляжыць. Астатнія, што нейкія трусікі. А вось катнэпа бачу. Катнэпа пазнаў, добра. Я нядаўна ўсё роўна ўбачыў плюшку. А, ось. Entry 2. А где Entry 1? Я хочу Entry 1 почитать. Давай, давай, Google Lens. Мне телефон неяк вось так замацаваць, калі мікрафона. Так, что тут пишуць? Дзённік Райлі. Запіс 2. Быць абраным. Іншыя дзеці шмат пра гэта гавораць. Я да гэтага часу не ведаю, пра што яны маюць на ўвазе. Ну, так ладно. Калі гэта азначае быць усыноўленым, я не ўпэўнены, што хачу гэта. Што для мяне важна? Высветліць, ці хачу я быць усыноўленым, і паспрабаваць адчуць тое, што, здаецца, адчуваюць іншыя дзеці дзень за днём. Негатыўна гучыць, канешне, але добра. Чаму? Так, чаму? Давай, кажы нам чаму. Калі я быў шчаслівы, як яны, і мог бы гэта адчуваць, магчыма, я цаніў бы ўсё больш. Можа, і я хацеў бы быць абраным. 10 лютага 95-го. Мяне абралі, доктор Уайт абраў мяне. Некаторы час я не ведаў, што хачу ім быць. I wanted to be... I didn't know I wanted to be... Пэўны час я не думаў, што я хачу быць абраным, ці што я адчуваў, калі быў. Але сапраўды я думаю, што я шчаслівы. Вядома, былі інтэрв'ю, але я не думаю, што камусьці з гэтых пор я сапраўды падабаюся. Занадта трывожны, занадта ціхі, не лажу з іншымі дзецьмі, а добрыя вынікі тэстаў назаўсёды робяць добрага дзіцяці. Не заўсёды робяць добрага дзіцяці, яны часта кажуць. Але, мабыць, я камусьці спадабаюся да выводу. Somebody, хтосьці, нават курсівам ён гэта ўсё выдзеліў. Я спытаў, ці магу я ўзяць свой часопіс. Ну, дзённік, напэўна, ўсё ж. Яны сказалі, што так, але я хацеў запісаць гэта перад ад'ездам. Я не адчуваў гэтага з часоў аварыі, з часоў, як не стала маіх бацькоў. Спіс, што гаспадарыня Харпер, пра які мне распавяла гаспадарыня Харпер, вельмі дапамог мне ў мінулыя месяцы, але цяпер, я думаю, у мяне ёсць больш для першага спіса, чым калі-небудзь. Якога спіса? Што за спіс? Што для мяне важна? Што я па-ранейшаму стараюся быць дзяўчынкаю, якую выхавалі мае бацькі. Жыць іх каштоўнасцямі, каб частка іх усё яшчэ была са мною, каб іх жыццё мала значэння. Быць добрым да сябе і да таго, хто мяне прымае, заставацца шчаслівым, знайсці больш сяброў, звыкнуцца з новым домам, расці, каб дапамагаць дзецям, падобных да мяне, стварыць дзіцячы дом, як Эліот Людвіг, і напоўніць яго цацкамі і добрымі людзьмі. Райлі, у мяне для цябе хрэновыя навіны, Райлі, але я думаю, ты іх атрымала. Можа, дзесьці на пачатку там, тыпу, першы запіс? Не? Ладно, так доўга. Хто? Удалося? Удалося мне ці не? Вау! Чаму так гучна?
Здорово, чаго? Так, воу. Зубы подали от меня. Тримайте свои зубы, курвы. А! Сраку кусают. Мне так не подобається. Ну, щось гримнуло. Четвертая, але тут яшчэ, я веду, одна ляжыць. Татачка. А, гэта можа будзе трэцяя? Куды можна залезці? Тут ёсць фарба. Ну добра. Станем тады тут будзем чытаць. А вось трэцяя нататачка, так. Так, дзённік Райлі, запіс нумар 3. Ё-маё, як шмат тэкста. Дата невядомая. Это не было, што я думала, так? Ой, мне телефон трэба падладаваць. Да чаго? Он так здохне. Нахрен. Мне не трэба, каб мой хуткі перакладчык паміраў. Увогуле, перакладчыкі святыя людзі, няхай жывуць. Так, я сабе выпадкова шнуром гэтым дротам адарваў escape. Дзе escape? Не, реально, дзе escape? Ты куды? Кнопка полетела. Ой, знайшлася. Вось, карася, я адарваў сабе escape. Вось ён адарваны. Так, escape назад давай, так. Напевно, клавиатуру. Нормально. There's no escape now. Так, нема больше эскейпа. Так, кабель подключить. Угу. Так, Lens. Не то. Третья. Запись номер 3. Дзённік Райлі. Это было не тое, што я думала, а тое, што хтосьці мог падумаць. Некуды павялі не вонкі, а глыбока пад усім. Яны далі мне стрэл, і я пайшла спаць. І вмешат. Не стрэл, боже, Google, што ты перакладаеш? Яны укалолі яе чымсьці. Поставілі мне уколы, я пайшла спаць. Магчыма, гэта было некалькі дзён таму. Магчыма, гэта былі тыдні. Я памятаю малюнкі. Моя скура раскрывалася, як пялёсткі кветкі. Мужчына, падобны да лекара, капаўся ўнутры мяне, дастаючы рэчы. Я памятаю, як адчула яго дотык праз мае рэбры і ў спіну майго хрыбетніка. Я памятаю, як пачула шчоўк. Всюды было чырвона. Райлі, бедная Райлі. Калі я прачнулася, усё балела, таму я закрычала. Гадзіны і гадзіны крыку. Аднойчы я зразумела, што мяне ніхто не слухае. Я ўжо не я, маё цела не маё цела, мае рукі не мае рукі. Я толькі што намагаўся прамотаць нататку, тапнуўшы па экране, свапнуўшы. No brain просто, no brain gaming. Я ўжо не я, мой жывот не маё цела, моя рука не моя рука. Я спрабую расчасаць валасы, якія ўсё яшчэ адчуваю на сваім плячы і нічога не дакранаюся. Я не магу аддзяліць пальцы.
растапырыць пальцы. Так? Так, separate. Я не магу растапырыць свае пальцы, хаця амаль адчуваю, як яны рухаюцца. Гэта як быццам нічога з таго, што я адчуваю на самой справе. Гэта нібы, нічога з таго, што я адчуваю, сапраўды існуе. Магчыма, гэта было... Але, магчыма, яно існавала пэўны час. Можа, гэта было праўдай пэўны час. Я знаходжуся ў пакоі, які не так моцна адрозніваецца ад таго, што быў у дзіцячым доме. Усё прыбіта. Ну так, усё прыкалочана, я тут даўно. Я спрабую напісаць спісы, якія дапамагалі раней, але тройчы кідала ручку. Я не ведаю, што яшчэ рабіць. Чаму я выжыла, калі гэта было ўсё, што я атрымала? Што ўсё гэта азначала, калі мяне гэта... Што гэта ўсё... Навошта гэта ўсё, калі... Не. Што гэта ўсё азначае? Навошта гэта ўсё, калі яно мяне вось сюды прывяло? Тыпу... Гэта не можа быць канцом, усім, што я атрымаю. Тым, што ёсць. Што для мяне важна? Прачнуцца ад гэтага кашмару, выйсці і вярнуцца да сябе. Чаму? Таму што раней мне зноў пачало падабацца жыццё, і нічога з гэтага не павінна быць рэальнасцю. Так, 4-я нататачка. Пакой пачаў рухацца. Я не ўпэўненая, што гэта значыць, і куды я іду. Я баюся, але я спрабую... Абрываецца запіс. Нешта здарылася, усё з ног на галаву. У пакоі дзірка, але звонку ўсё яшчэ шумна, паўсюль крыкі. Мне лепш застацца тут, пакуль заткну чымсьці гэтую дзірку. Здаецца, цяпер усё сціхла. Не думаеце, што... Не думаю, што прайшла нават гадзіна, як усё пачалося. І ніхто не спрабаваў залезці. Я думаю, што я збіраюся накіравацца на вуліцу. Паўсюль целы. Кіпы, кучы целаў. Яны выглядаюць, як я, божа, што адбываецца? Целы паўсюль. Ой, яшчэ. Нарэшце супакоілася. Трэба быць спакойнай. Трэба разумна думаць. Ясна думаць, разумна думаць. Трэба выйсці адсюль, выбірацца. Я пайду пагляджу, ці ёсць хто побач. Унутры будаўнічай машыны знаходзіцца чалавек. Я спрабавала стукнуць, грукаць па шклу. Я не думаю, што ён мяне чуе, ён не рухаецца. Трэба вярнуцца ў свой пакой, дзе гэта бяспечна. Высветліць, што адбываецца зараз. Вітанашкі, цік-так-тук. Як яно, як злева, як справа. Як жыццё-быццё. Ох, лёс, канешне, у Райлі такі сабе. Але атрымліваецца яна, яе ператварылі ў нейкую цацку. Тосьці ператварылі. Яна захавала цалкам свой розум, сваё сумленне. Так, нам туды, я ведаю. І справы добры, як і злевы. Хадзіў, працаваў, хадзіў, на мітынгах сидзеў, там, працоўных весь дзень. Цяпер можна і пагуляць. Так, двоечка. Уи! Телефон. Гэта ізноў я, Олі. Я хацела паразмаўляць з табой. Пакуль, калі ты пойдзеш... Да таго, як ты пойдзеш у сярэдзіну. Усё, што ты пабачыш, што ты бачыш, кучы мёртвыя, яны ўсе з'явіліся з сярэдзіны. Вер мне, ўсё, што Попі табе казала пра гэтае месца, гэта праўда, гэта пекла. Але яна яшчэ і не бачыла гэта ўсё, як я бачыла. Яно горш.
горш, чым калі было. Просто будь намагайся трымацца ў беспецы, калі ласка. Не расслабляйся ані на секунду. Я паспрабую дапамагчы табе як толькі змагу. Яны не через змену погоды півдня пролетав ліжко. Не, ну слухай, у ложку праляжаць паўдніх, добра. Нічога благога ў гэтым няма. Гэта хагі-вагі, так, это 4-я частка ўжо. Хагі-вагі уже давно мёртвы. О, мужик. Второй мужик. Недавно выйшла, ось тыдзень назад здесь выйшла. Выйшаў працяг 4-я частка. Так, запись. 5-й запись Райли. Технологии. Это место турма. Я не ведаю, что я думала, что это будет. Я не ведаю, что я думал, что я чакала. Чым гэта будзе, але гэта дакладна было турмою. Я маю на увазе, што я зрабіла не так. Перарабілі мяне ў такое, пасадзілі ў камеру. Тут павінны быць сотні, а можа нават і 1000 іншых. Як такое магло здарыцца? Тут няма ежы, толькі целы, і я адмаўляюся іх есці. Цягнік вось што вязе ўсіх сюды. Праваднік памёр, але ў яго ёсць ключ, які прымушае цягнік рухацца. Я не ведаю, ці ёсць людзі ў іншым месцы, ці яны маюць намер вярнуцца сюды з такімі, як я. Я возьму ключ, сачу, каб ніхто іншы не мог сюды зайсці. Пастаўлю, дзе ніхто не знойдзе. Я не ведаю, наколькі малае ці вялікае значэнне мела маё жыццё, але я магу зрабіць гэта. Толькі адну гэтую рэч. Толькі гэтае. Магчыма, гэта кагосьці выратую, каго заўгодна, нават калі толькі аднаго чалавека, гэта будзе дастаткова. Ніхто іншы не павінен адчуць тое, што мне давялося адчуць у гэтым месцы. Ніхто не павінен ведаць нічога, як гэта, пазнаць нічога так падобнага на гэтае. Або дэманаў, якія жывуць тут, так і... Someone the way I want to stay. Важна, каб я дапамагла камусьці чынам, як я хацела калісьці, калі я думала, што я буду дашчаронная. Каб маё жыццё камусьці мала значэння для кагосьці. Чаму? Каб я ведала, куды я цяпер не пайшла, спадзяюся да бацькоў, што... Ну так, да бацькоў, што я выканала сваё прызначэнне, выканала крыху таго, што абяцала. Зрабіла жыццё яшчэ крыху лепшым, нават калі гэтае месца заняло ўсё астатняе. Якое месца, нават калі гэта забрало ўсё астатняе. Было цана ўсяго, нават калі кошт быў занадта высокім. Ну, праваднік там лежаў, ну, вось у яго там нават нейкая кепі. Падобна, ну і штаны такія, класычныя, можна сказаць, касцюм. Ну гэта ж фабрыка цацак, тут сюды ж экскурсіі вадзілі там, о, такі касцюмы. Да добрага хлопца. Ну, ты пра героя ці пра гэтага шкілета? Райлі гэта дзяўчынка, я так разумею. Танашкі, містер Гроу. Белавіш. Як кіно. Воу, дзякуй за шкілета. Ну, усіх шкада, усіх, хто памірае, бо гэта насамрэч... Сюжэтна тут такое сабе месца. Гэта проста гамон. Так, нізкапаліганальная сфера. Ты мне патрэбная, але куды? Напэўна, туды. Ну то... Нізкапаліганальная сфера, ідзі сюды. Ай! Може, яна і не трэба мне? Не. Ага. Туды, напэўна, трэба залезці. Давай. Эп. О, гениально.
Можа гэты мужик просто не хацеў працаваць, таму прыкінуўся мёртвым. Ён насамрэч жывы, гэта просто грым. Это грым, гэта дзіцячая фабрыка, тут не можа такого адбывацца. Ку-ку. Ку-ку. Хаги-вагина. Хагина-вагина. Ось так виглядають цацки. Анатомія цацок. Ключик написано. Райлі ось знайшла дзе схаваць. Ну прыбіральні. Ганскі чэрап. Ну ось таксама ён нейкі занадта вялікі для чэрапа дзіцёнка. Выглядае ён як з костак, але зубы нейкія не чалавечыя зусім. Чэрап тыпу чалавечы, але нічого. Эй! Аналіз. Аднаго з дзіцяці, ну слухай, занадта вялікі чэрап. Типу, там тыя цацкі засталіся. Не занадта далёка. Калі тут цацкі гэтыя бегаюць, ну там бачна, што яны такога дзіцячага памера. Думаеш, гэта Райлі? Ну, можа быць так, улікваючы, што я напісала. Типу, хачу дапамагчы любым коштам. За ўсё гэта Райлі. Чэрап, канешне, яе занадта вялікі для танка. Так, Райлі. Так, сюды трэба энергію падвесці. Не ёсць ключик ад чаго, не ад гэтага. Валасы на плячах. Знаемся, гэта Райлі. Не, у яе былі валасы, але цяпер валасоў няма. Гэта не валасы на плячах, гэта, ну, яе просто закаталі ў гэты штучны мех. Поўсць мех. Відеокасета? Відеокасета тут цікавий. А можна світло виключити? Ей, Коул. Ей, Норм. Здорово, Норм. 2 години? Лепший час дня. Ага. Ти з якого блока ти? Полночного? Не могу сказать, что я шмат про его чув. Ты не почуешь? Высокая оборона высоченная. Тише. Коли мы пойдем на усход, цацки бьются у стены, плачусь по батьках. И это отбывается весь день, всю ночь. И оно просто носит их. Я бы забил просто за хіба якую безпеку. Типу, ну, во усходнім крилі такое. Где б яны не былі, яны больш не людзі. Іх у камеры могуць быць клеткамі. Что называць клеткамі? Яны жывёлы, хворыя, перакручаныя. Ябаныя. Толькі інстынкты і гнеў. Это все, что засталось. Ну, слухай, ну, принамсі, яны не кричаць на твоих дзяцей уласных. Вы не слухайце, калі я... Побудка, типу? Что яны робіся ад другой гадзіне дня? Что там такія крыкі падняліся? Так, яшчэ сустрэў аднаго стрымера з Беларусі. Дык ты калі на тэг націснеш беларуская мова тебе Беларусь ты знойдзеш яшчэ шмат. Ну, плюс у мяне ў рэкамендацыях ёсць некалькі дзяўчыны класна стрыміць. Ось Эрику Раямі у Атіку, так там стрымерка. Моя жонка. У нас стримерская семья з Беларусі. У меня уже есть 2 чоловіки, яких я слухаю на Twitch. У нас насамрэч у нас уже стримерская комьюнити так, ну, неблаго так развилася. Белорусских стримеров уже... Я уже не всех ведаю, далеко не всех. Уже, ну, за некалькі тузінаў перавалілі.
Якби, причым, ну, 2 гады назад там прымела літаральна 2 чалавекі. 3. 5 гадоў назад 1, 6 гадоў назад толькі я і Эрыка. Пару стрымоў зрабіліся 7 гадоў назад. Просто нікога не было. Потым з'явіліся пару чалавек, якія ўжо даўно перагарэлі і нічога не робяць. А ты сама сабе не можаш шаут-аут даць? Зараз я зраблю шаут-аут. Эрыку Раем. Оп! На табе шаут-аут. Подписывайся. А она гуляю настолькі паябаныя гульні, што я не ведаю, ніхто не змог бы вытрымаць гэта ў такой гуляць часам. Але яны такія часам офігенныя. Тая ж Candice DBB, это просто шэдэўр. Гэта ўсё, гэта гульня лепш за Diablo 4. Значна лепш. Так, гэта гульня нагадвае мне фабрыку Цацака. Не фабрыку Цацака, а нейкую псіхіятрычную бальніцу з цеха прамысловай працы. Ну тут типу, тут усё вось такое, тут просто і во, сардечки прийшли. Такс. Ага. Leave this place alone. Кіньте гэта. Ага. Так, не достае, калі вось так. Достае. Не? Здзеквай. Чего не заскоквай? Давай! О! Во, Локі. Дякую, Локі, за біцікі, дякую табе ж. Як заўсёды з 2 ног просто залетаешь в этом разом, с 55 ног. Это як Лю Кэнг у Mortal Kombat. 55 ударов. Ой, серабонька здоўгу не свойся. Серабоньк, боньк, серабоньк, боньк, серабоньк, боньк, серабоньк, боньк. Так, нет, серабонька из головной долгу. Нет, он может отвалиться. Что, не хапае энергии? Не, ну камон. Як так? Так, что я думаю, мы вернемся до Candice после процесса. Гидрация. Так, за водичку. Так. Не, ну видно, что мне... А, может, лепш гэтай рукой ты... Не? Это ж 4-я шастка, так. Это яна. Камон, як? Кому не хапае даўжыні? Піу. Кого? Боже, у іх тут нават ёсць дзірка для харчавання. Это пакоі дзеці. А, то бок я ўсё ж сілкаванне падвёл. Электрычнасць. Кого поласкаць? Толькі начытаўся, пора поласкаць. Лайкаць. Так, что у меня... А, гукзник. Что это? Я ощущаю, что пробирается мне под шкуру. Инвазивная. Что? Не моей породы. Спустя весь гэты час? О, я бачу. Ты. Ну что ж, маленькая бактерия. Давай погуляемся. С тобой. Промыть?
and only managed to squirm all the way down. Ты пробрался один сквозь тени. There are no shadows here that will be of use to you. Але тут не буде тенів, які будуть тобі корисні. If your fate is yours. Нават глеба под твоими ногами не твоя. Няма месца, дзе ты можаш схавацца. Не ад мяне. А гэты доктар, гэта сама фабрика? Што ён такія рэчы распавядае? Я не упэўнены, што я дакладна пераклаў? Бо ён такой мовай пачаў размаўляць. Карлі Сойер? Я не ведаю гэта імя. Шчыра, я не памятаю такога. Ирмяут. Тодар, поласкай кого-нибудь. Эреку могу поласкать. Я уже шатау табе даў, вось поласкаў. Можем вось, давай яшчэ поласкаем. Я ведаю, кого поласкать. Опа. Ха-ха! Можна яшчэ Локі поласкаць, гэта, дарэчы, таксама стрымер. Правда, не то, каб часта стрыміць. Але ось. Скажу, у нас шмат стрімераў. Бегай лесам, бегай рэжым будзе зашибісь. Так, што... Гэта харысуе той, хто стварыў усе гэтыя эксперыменты, у тым ліку прататып. Ну, гэта было лягічна, насамрэч. Гэта ўсё было лягічна. Гэта чэл. Здороу. Адзін тут адпачываеш, Чаго там вісіш? Думаеш так адмазацца ад працы? А ну давай працаваць ідзі. Сіць, бляха, адлыньвае. Чо? Перакурчык можаш, хочаш сказаць? Ну на, падкурым табе. Ай. Не ядзесь, ну і не кажы. На што толькі не пайдуць гэтай туніяцы, абы не працаваць. Во. Ой, Ерика, дзякую за кантрыб'юцію. Дзякую, Радміс, за душу. Я буду берагчы яе. Абяцаю, нічога благога я не зраблю. Так, бедная рабочая дядька. Вагністыя шары, ну. А, я ўжо націснуў, атрымліваецца, гэтую кнопку. Што зрабіў? Так, на тройку. На тройку это в огонь. Ау, курва! Уи! Алло? А кто тут? Кто тут есть? Алло, есть кто? Не закинуть. После горохового супа. Зараз будет дежаву. Зачыніць дзверы, каб спыніць крыкерсаў ад пераследавання. А ідзіце ў сраку, не, я пайшоў. Ідзіце там сабе. Ом-ном-ном? Смачна есці, бляха! Так смажанае смачнее, куды вы? Дурные. Я им подсмаживаю, а яны разбежались. Я не разумею.
Я же скончил. Вже скончилася. Нотаток ніяких тут нема. Ага, тут треба червона рука, якої мені відомо нема. Яка червона рука, нова рука буде. В минулій часто, здається, була зелена рука яще. У мене її тут нема. По причині. Так, туди. Ага, тут небашная стена. Конечно. Только сюда. Бон аппетит. На-на-на-на-на. И? Видите? Не пускай, не пускай. Туди? Туди так само не пускають. Залезть здесь треба угору. Червона рука, гэта калі вы даеце свайму бацьку дрэннае святло, калі аб гэтым. Я не зразумеў. Хтосьці з перакладам. Юная. У арыгінале напішы проста і ўсё. Займеў на увазе. Ну, я тут не... А! Як? Треба потримати просто, типу... А, все, активувалося подобно. Подобно, что активувалося. Калі бацька просіць запаліць, калі робіць нешта ў цемры. Не разумею жарта. Чыра. Руй. Даўгунец. Но! Что тут рушить? Кого там живот урчить так, ну? Давно не ел. Рушить у животики. О, червоная рука. Не, ну гэта значно зручней, конечно. Она на якую кнопку? На 1. Ага. А, дык теперь у меня просто ліхтар заўсёды ёсць. Офигенно. Во, гэта круто. Во, гэта апдейт. Нафига я сюда залез? Расповеди. Потому что мог. The subject scrambles for an advantage. They appear lost and disoriented. Heavy breathing is indicative of fear. And rightly so. Боже, як гэта складана перакласці. Let's test the response to said fear when pushed. Выдыхаецца, што я гэты суб'ект, типу, ён эксперыментаваць зараз будзе на... Пацукі, о боже, барашак! Ой, крокодильчик! И пацучки яшчэ, а, не... Воу. Яны робяць мне кусь. Ай! Нифига летают! Это что? Что с физикой? Чему меня носить разные концы походят? Так, двери зашинять. Хопить это. Забавляться. Пиу. Fire in the hole! Пиу. Лесни машину. Алло. Beautiful. Ага,
А, ось это зашините. Ну. Не-не-не. Пиу. Кто еще не зашинил? А, вот это. На, идите нафиг. Ах ты курва, ты что, отшиняешь их? Ты что за мудацтво? Да! Thank you. You may proceed. Ага. Counter-terrorist win. Вітаю, Солькова. Вітаю. Ай. Так, что я пропустил? Рука того не было. Это палец, якими подпаливая монстров. Так, червоная рука. Это оранжевая рука и есть червоная. О, так. Перемога. А и нафига это все было? А, я взял червоную руку. Нам мне потребна была 10... Угу. Ага. Алло. А что отворотное дало? Бо калі б я сказав вітанки, я би просто таки зачинив би звіри, типу розвітанки. А алло як? Ладно. Такий жарт, як... А, ну ладно, это... Это картонка. На тилоу. О, самовар, слухай, а ти малайшина. Hello, not hello. Так, что эта фигня кажет? Меня зовут Ярнаби. Если ты хочешь быть моим сябром? Мейн это что? Натисни кнопку, как пофарбовать мое что-то там. Фарбовано. Кольорова. Ось вони весь такі кольорові. Грива. О, дякую, Радміст. Я не то, як часто маю... читаю щось і слухаю, і розмовляю вогулі про Львов, там... Такое слово мне не знакомо. Ты не рада, что вы познакомились? Такой там... По кульдуму я пропустил, что он сказал. Угу. Давай. Что с... О! Где криповая почнется? Тут стенди завсюди крипово починають щось робити. Ну ось, по такого. А, все, і пішло. І ще й гэта... Каламбурить ім'я у його Варнабі. Каламбурить на тему Вонабі. О, хочеш. Як його в перекласі такі. Туди. Варнабі. Варнабі. О, що? Клетка, не. Надо, если... Чому яно різними кольорами? І увогуле... А, ні, гэта Хагівагі. Синім намалявана. А як звали ржовую? Боже, я забыл, як ржовую звали. Добрав Хагівагі. Так, мне треба код. Мне треба сел собрать. 3, 2, 5, 5. И 7 всего. Дякую. Это была занадто простая. Классный ліхтарик. Коли вам щось страшне за шклом відбувається, включається ліхтарик і все. Нічого страшного. Абсолютно. Теф у меня. Клавиатура... Ой, у меня клавиатура отключилась. Нет. Ну, подсветление. И подключись назад. Голова. Так. Туди. Где там какой-то доктор перекривнюсь.
Ой. А тут я, ну, я ж тут прийшов. Пиу! Мне подобаецца хоррор, дзе можна адбівацца ад гэтых ад пашвараў. Я не люблю хоррор, дзе толькі... Ну, як не люблю. Мне не вельмі падабаецца, калі выкарыстоўваюць прыём тыпу як Resident Evil тым жа самым з беспяротным гэтым немезідай ці містарам, як там яго звалі у перазапуску, ці гэтыя Pyramid Head у Silent Hill, ну, незабіваемыя пераследавальнікі. Асабліва гэта вар'явала на старых кансолях, вось, ну, арыгінальных гульнях. Там як бы кіраванне настолькі крывое, вось гэтае танкавае, што ты паварочваеш персонажа лева-права і наперад націскаеш только. Так, што тут зрабіць? Ага. Ну так, лягічна. Ой, а я магу з двух рук гэта рабіць? Я не магу. А, магу. І... А. О. Классные руки. Ой-ой. А, нормально. Алло, алло, алло. Ты не чуешь? Зашмат по мне. Выбирайся, брат. Там штось. Лекар, доктор. Гэта лекар. Штось. Лекар штось робіць, доктор. Лекар гэта іншы. Та ён можа і доктор, і лекар адначасова. Не, стоп, я хочу спачатку паглядзець, што тут ёсць. Перад тым, як я адчыню там штось, вось гэтую кнопку націну. Бо яно ж пачнецца. А хочу паглядзець. Ага, нічога няма. Ага. И что? И? Эй. Я так, я просто побачив об'єкт нейкі, які не падобны на тое, што тут звычайна зрабілі нас. Все выкарыстаць і падобна, што не дарма гэта. Перахаднік з ратага відэльца калонкі на нашай. Ёсць у мяне рэка зараз там. Ну, ці можаш прыйсці забраць, ёсць у мяне вось. Нічок. У нас амерыканскага тыпу розетка, ну як вось такая. Эй, не розетка, а блок сілкавання Google калонкі. Ёсць у мяне рэка патрэбна сабе. У мяне ёсць, ну прыйдзі, забяры. Мне не патрэбны за. Не тое, каб мне ўвогуле патрэбны быў хіба калі за апошні месяц ці два. Толькі ён у мяне ўжо. А, не, я сам зараз принесу, зараз я приду. Ох, Юленьки, клялся.
У меня ж водичка скончилась, вот я по водичку и сходил, и это, я дал. Можно захопливать стрим. Не, нифига, модераторы тут. Не, модераторы не тут, модератор когось прийшов. А, каже, не треба їй. І повсталі фоловери супроць Тодзі. І зринули його з вершині Олімпа. Який він сам собі придумав і сам собі сидів. Так. Ой, мені навіть не з'їли тут покуль. Или тут. Ходив туди собі. Окей, ну есть у меня еще одна. Еще одна. Куди мне это пихать? Може, типу... Ладно. І одна відчинилася. Ага. Здоров, гулець. Здоров, як яно. Шо, як яно? Як зліва, як справа. Варення. Ще більше варення. И оно уже, ну, тут уже эти шалики уже высохли. Причем они не сгнили, они высохли. Это варенье, оно не повинно было быть такого колера уже. Оно пошарнеть давно повинно было. Вершиня Олимпа, ты по ебливости не дотягиваешь. Я стремливаюсь. Я уже ебал все, что вырушилось. А кто сказал, что я не хочу так робить? Я стрымлююся, ведаеш, боскую моц трэба стрымлюецца. Здороу. Что, один тут адпачываеш? А, не, стоп, я ж бачу, тут не один. Думал, ночью перакладаць крыху, але потом побачу, так можно и перакладаць и сидеть адначасова. А можно это... Можно спать. Что это можно? Так, а что я подобрал? Я нотатку подобрал? Не нотатку. Что я подобрал? Я не звернул уваги. А ніколі у контролю. Коли не под контролем. Что тут у их отбылося? Боже, кто их так развешивал? И они ж не сами тут померли так, ну? То есть ж повинен был их повесить? Я сам ворушился. Я здольный кіраваць своим шелестом, ну так, я им кірую, а не ён мной. А Зеус не мог, ну я... Гэта правда, Зеус не мог утрымаць свой шелест у нагавіцах. Это чистая правда. Насамрэч, большасць праблемаў, што адбываюцца ў грэчаскай міфалогіі, яна простая, што там часцей за ўсё б Зеус не мог утрымаць свой шелест у нагавіцах. Ну ці што там яны насілі тады тогі там, як это завалася, накідка, нагавіцы ў іх не было, вядома, тады. Нафіга ім нагавіцца, калі ў іх цёпла. Вот, все проблемы з гэтага. Што я там забраў? Сёння гэта Poppy Playtime 4. Ён выйшаў тыдзень назад. Першыя 3 часткі мне спадабаліся, як бы, ну, прышпільны хоррор. Прышпільным... Не, мы гуляем за чалавека, за жывога чалавека. Это просто у гэтым... На гэтай фабрыцы вось такі інструмент выкарыстоўваўся, вось такія, тыпу... экзоскелет руки, якія могуць вось так выцягвацца в розныя руки з рознымі фічамі. Прасей. Інструментарый такі для працаўнікоў фабрыкі. Так. І паставіць тут. Ага, вось картачку. Гэта так, гэта пачыналася як інді-гульня, прычым яна першая частка прахадзілася 10 за паўгадзіны. Але яна стала вельмі папулярнай. Гэта адзін з першых так званых маскот-хоррораў, дзе яны проста вось рабілі нейкую пачвару. Прычым пачвару яны рабілі наўмысна такую, як дзіцячая цацка, але крыповую. Атрымлівалася вось такая крыповая плюшавая цацка. І як бы... Вось, і гульня ўзляцела нечакана.
пошли продаваць да халеры мерча з хагі-вагі, такі так званым з гэтым монстрам. Бачу, сіні доўгія рукі, доўгія ногі, усмешка такая да вушэй просто і басты. Хагі-вагі. Так, нататачка не. Так, дзённічак Коула. Ну-ка. Сам я, вядома, гэта перакладаць не буду, гэта доўга. Працягваем выкарыстоўваць нанотэхналогіі. Так. Reassignment. Ага. Перапрызначэнне. Стары Коул больш не спецыяліст па здабычы рэсурсаў. Ён захавальнік паліц. Shelfkeeper. Кладаўшчык, карацей. У асноўным турэмны ахоўнік. Я не ведаю, як мне да гэтага ставіцца. Ліст, якім яны мне даслалі, здаваўся дастаткова добрым. У ім пахвалілі мяне за выпраўленне іх памылак. Я павінен быў быць удзячны, я мяркую, але я ведаю, што заўтра прачнуся і рэальнасць уразіць мяне, як і кожную раніцу пасля інцыдэнту. Маіх сяброў няма. Дзясяткі пайшлі, каб навесці парадак, але вярнуліся толькі нешматлікія. Не толькі як каб усе, але не толькі ўсе розныя. Ці як там Клішко казаў. Гэтая навіна з'ела мяне, напэўна, заўсёды... Гілд, якая навіна? Боже, чаму я навіну прачытаў? Гэтая віна з'ела мяне, знішчыла мяне. І заўсёды будзе, напэўна, так цяпер у душы у мяне. Я так разумею. Тыя з нас, хто застаўся, папляскалі па плячах, пахлопалі мяне па плячах за выкананне таго, што ад нас чакалі. І імгненна занялі новую ролю. Хто з нас застаўся? Атрымалі пахлопванне па плячах, па спіне. За тое, што рабілі тое, што ад іх чакалі. І былі пераведзеныя на іншыя пасады, якія Плейтайм мог знайсці для іх, для нас. Мяне яны пакінулі тут з сабою. Тое, што штука, што забіла маіх сяброў, што забіла б і мяне, калі б яны дамагліся свайго. З імі, са штукамі, якія забілі маіх сяброў, што забілі б і мяне, калі б толькі змаглі, калі б дабраліся. Я сядзеў адзін у сваёй кватэры незлічоныя ночы, абдумваючы ўсё гэта, твары маіх сяброў і калег, сем'і. Яны вяртаюцца да мяне, так? Так, яны вярнуліся да мяне. Раніцай яны вяртаюцца да мяне, прыходзяць. А раніцу я ізноўку прачынаюся з монстрамі, што забілі іх. Магчыма, я менавіта там, дзе мушу быць. Я магу пераканацца, што яны застануцца тут, у самай глыбокай, самай цёмнай яме, якую толькі можна ўявіць. Менавіта там, дзе яны і мусяць. Потым ва ўсіх магазинах ды гандлёвых цэнтрах пачалі прадаваць ліпавыя хагі-вагі. Ой, боже, колькі іх прадавалася. Яны нават да Беларусі дакаціліся. Настолькі гэтая гульня ўзляцела. А слухай, ты, Радміс, ты не памятаеш? Яна выйшла... Не, яна ўсё ж пасля гэтага выйшла. Нафа. Наф раней быў. Дзякуй, Гулец, за вадзішку. У мяне, правда, не вадзішка. Дзякуй за... Ой. Для ФНАФа, канешне. Ну, ФНАФ першы, ён же рэальна, ён яшчэ на флэшы, напэўна, быў напісаны. На экшн-скрыпце. 13-й год. Ну, флэш ужо тады пачаў выходзіць. Клікцім. Не флэш. Але ён выглядае рэальна як флэш-гульні такі. Правда, ну, стылістыка не флэш-гульня. Так, так, вадзішка. Вось адкуль гэтыя пачвары з'явіліся хагі-вагі і проста здаваліся нібы вельмі выпадковым і нечаканым. Не, гэта проста з гульні, это, ну, поп-культура новая. Была тады, ну, станаўленне новай поп-культуры.
Як бы, ну, хорар увайшоў у поп-культуру. Гэта просто з'ява стагоддзя. Ну, ніколі такога не было. Ну, амаль ніколі. Не тое, каб можна было лёгка прыгадаць, каб цацкі дзіцячыя цацкі па хорарах былі, як бы. Вядома, там усялякія Фрэдзі Крюгеры, Мэнсаны і хто там яшчэ, яны ўваходзілі ў поп-культуру, але гэта не дзіцячыя тыпу цацкі. Як бы, ну, з цацак можна ўзгадаць Чакі, напрыклад, ляльку, сама ў поп-культуры. Заві гульню, якую б хацеў, каб лакалізавалі ў бліжэйшы час. Ну, гульню, якую я хачу, каб лакалізавалі, я ўжо сам раблю. Якую яшчэ? Нормально локализовали ці чатом GPT? Перафигачили, а потом не дочитали до конца и типу, и нормально. Не вычитали. Нормально? Ну, коли нормально, то... Так, не, ну слухай. Можно подумать. О, Бензинов Ісак, не, я не гуляў, але я вельмі хачу. Я люблю рогалікі, але ён... Як мне ўсё не было зніжак на яго, я так не дабраўся. Планую дабрацца. Якую гульню? Тыпу хорар можна, які добры. Бліжэйшы час? А колькі табе трэба часу, каб лакалізаваць не той, каб вялікі хорар? Типу, Мэдисон які, ці Мэдисон VR, напрыклад. Я ж тут збіраюся ў Мэдисон VR фігачыць, вось. І плюс, глядзі, гэта ж той же самы Мэдисон, гэта, па сутнасці, пераклад 2 гулень адначасова. Я не думаю, што там будзе значна адрознівацца ад сэтай. Ну, тэкставыя. Бензинов Ісак, здаецца, 2 розных версіі. Першапачатковая версія, і потым яны яшчэ рамастер рабілі нейкі, здаецца. Тому што сам-то я за месяц амаль скончу Half-Life 2 цалкам. А, ну, гэта... Фэншуй. Добрая справа. Ручны пераклад плюс шыну, шы... Ну, машинный пераклад, я такое не люблю. Я бачу, як гэта выглядае, гэты ўсе цыбуліны з тытанавай сецівай, ну такое сабе. Як бы машинный пераклад і машинный пераклад. Ме. Так, напэўна там. Я могу выкласці гэтую фігню? Не могу. Як бы... Ну, типу... Гэтыя пераклады патрэбныя, гэта насамрэч вельмі такая складаная тэма, бо пераклады патрэбныя, нам трэба развіваць суполку, але адначасова з тым нізкаякасныя пераклады, тыпу калі людзі вось проста гачаць у мадэльку і потым не вычытваюць дастаткова, каб выправіць памылкі, яны... Такія пераклады, яны б'юць па рэпутацыі ўсяго кам'юніці перакладчык. Як бы не ок. Абсалютна не ок. Бо людзі, як бы, якія перакладаюць самі, яны вытрачаюць да халеры часу на тое, каб разабрацца ў лоры гульні, разабрацца, хто там, што, якія нататкі, якія дыалогі. І, ну, гэта да халеры праца. Аграменная колькасць працы. Як бы, і, ну, атрымліваецца іх рэпутацыя церпіць. Сама. Такуча. Ну, складаная тэма. Асабіста я, вядома, я карыстацца такімі перакладамі тое, каб хачу. Я сябе добра адчуваю і ў арыгінале гуляць. Божа. Выкрэсліваецца штучны пераклад. Ну, глядзі. Якасць, насамрэч, гэта вельмі важна. Лепш якасна і менш, чым неякасна і больш. Это реально вельмі важна. Не змагайся. Змаганне толькі зробіць усё горш. Такой. Я не паспеў дачытаць і не паслухаў.
А, не. Яно ж падпальваць павінна газ гэты. А куды? Ах ты гаўнюк. То мне куды ісці? Выпусти мяне. Можа гэта сюжэтна, тыпу, я павінен тут газа гэтага атрымаць дозу. Ага, тут завалено уже. І так, тут больше нема куды ісці. Выпустите меня, я буду добрым. Выпустите меня, я буду добрым, я буду послухмянным на комнате по первоклассе. О, нифига себе эффекты пошли. Что, это смерть? Не смерть. З іншого боку, у меня было до холера плюс самим прологом. Помянулый перекладчик, просто Ctrl-C, Ctrl-V з російської локалізації. Оу. А, до речі, я так само бачив такий переклад тим чатом GPT з російської версії. Ну, откулі взялася гэтая цибулина з титановой сетевой. Такое собі. Это... Я разумею нават чаму гэта было зроблена з расійскай лакалізацыі, таму што расійскую лакалізацыю чатик GPT значна лепш перакладзе на беларускую. Таму што мовы падобныя і ну, як бы, досыць блізкія. Это ну, значна бліжэйшая адна да адной мовы, чым ангельская і беларуская. Як бы... Плюс артефактаў будзе менш значна і галюцинацыя памылак зусім жорсткіх. Или перекладать с российской на белорусскую LLM-кой. С Google Translator. Не, ну это просто смешно, слухай. Хотя, ну глядзі, я вось Google Translate зараз перакладаю, і большасць яно больш-менш нормально. У нататках. Я уже калі пачынаю адчуваць, што дзе-што зусім нейкая лухта ідзе, я уже просто гляджу сам у тэкст і выпраўляю, што гэты Google Translate там такога накасячыў у перакладзе. Ну, як інструмент гэта, ну, вось да чаго і што, які тэзіс я і хацеў бы сказаць. Як інструмент гэта рэальна добры інструмент. Што Google Translate, што ChatGPT, гэта рэальна крутыя інструменты. Якімі трэба сумленна карыстацца, ну, як бы, а не просто згружаць на іх усё і тыпу ўсё ты зрабіў працу. Ну, не, это так не працуе. Не. Уже сюды я змогу праваліцца. Я зараз пачат праходжання гульні знаходжу хібы, но атрымалася расійская лакалізацыя з беларускім антуражам. Так ну, насамрэч, як бы перакладаць заўсёды відавочна, як бы, я зараз не скажу нічога такого, ніякага там, ніякіх геніальных думак. Перакладаць трэба за мовай арыгінала. Бо мова арыгінала заўсёды нясе як бы культурны код арыгінала. Там будуць нейкія ідыёмы, якія не могуць быць вельмі складанымі ў перакладзе, і ў перакладзе не могуць проста згубіцца, як гэта часта адбываецца з расійскімі перакладамі серыялаў, культоў, анімэ, да чаго загодна, гулень. Яно вельмі часта губляюцца, абароты нейкія. Часта нават улікваючы, якія законы зараз там на ўсходзе, яны выразаюць проста частку контента ці выдумляюць сваё. Ну, як бы гэта ненадзейная крыніца інфармацыі. Просто няма сэнса з гэтага перакладаць. Таму што, ну, гэта будзе лухта, ну, як бы херата не пераклад. Google Translate я звычайна перакладаю асобныя словы. Вось, асобныя словы нармальна, і тое, ну, у выніку беларускай мовы ён таксама, як бы, ну, так сабе часта паводзіць. Калі вынік крывы, то перакладаю на расійскую, пасля на беларускую пераклад даслоўны. Так, прычым яшчэ ж трэба па сэнсу глядзець. Адное слово
можа мець шмат азначэнняў. Ну, гэта база грунт. Відавочныя рэчы. Я не кажу, тыпу, калі мова арыгінала расійская, ад яго і рухаемся. Ну, тыпу, так, калі як бы з мовы арыгінала трэба перакладаць, тады і ўсё. Тады ніякіх прэтэнзій, тыпу, расійская і расійская. Гэта нармальна. Ангельская, украінская, расійская. Так, вось анібелаўцы увогуле там ведаюць, дзяўчынка, яна перакладае з японскай. Як бы не з ангельскай, як гэта звычайна робяць студыі перакладу там гэтых анімешак. Расійскія. Яны перакладаюць з ангельскай, тып, звычайна, а вось анібелаўцы з японскай. Ну, просто. Што, як бы, ну, рэспект, павага і ўсё. Гэта круто, гэта вельмі круто. Куды мне тут, што мне тут зрабіць трэба? Я магу вось па гэтай штуцы, па рашотках гэтых бегаць. Тыпу, мне тут трэба будзе дзесьці паскочыць, праваліцца. Кажа, don't fight, але fight гэта дакладна тут. А, слухайце, а што калі сюды страляць? Не? Так, а што? Што мне тут рабіць-то, а? Ёсць палкі. А, вось, слухай, яны пазначаны нават. Які можна адламаць. Вось яны. Ось, дзякуй. Я, прычым, якраз ужо побач з імі быў. Не падпаліваецца. Так, валім. Вай! Вайся. А што? А, сюды. Ой, мне нешта неяк недобра. Насі жоўтую круцёлку. Так, зараз, блядь, пачакай. Так, это потым я прачытаю, дзе жоўтая круцёлка. Ось яна. Куды? Куды? Не назад яе? Чакай! Я не бачу. Що адбываецца? Не пхаць. Не, ну гэта смерць, гэта ўсё. Скалоўся, як казалі ў маім дзяцінстве. Гэта скалоўся. Так, гэта смерць. Але падчас перакладу я заўважыў яшчэ момант, што LLM-кі наўмысна выдаляе тэгі, у якіх захоўваецца радок. І аднолькавыя па сваёй структуры, і ў выніку дыялогі некаторыя губляюцца. Шпільна. Ну, тыпу, гэта бездумная машына, яна працуе, яна не перакладае. Ну, тыпу, гэта перакладам нельга назваць, таму што тыпу можна, але нельга, таму што ўсе гэтыя чат-GPT, яны працуюць на механізме прадказання контента, прадказання тэкста, прадказання там наступных байтаў, па сутнасці, там пікселяў, будуць гэта пікселі, ноты, там музыкі ці словы. Яны не разумеюць, па-першае, не разумеюць сэнсу таго, што яны робяць, не разумеюць сэнсу асобных словаў. У іх рыба і рука. Рыба будзе значна бліжэйшая для LLM-кі да рукі, чым рыба будзе блізкая да акулы ці да карася. Мы людзі разумеем, што рыба і карась гэта, ну, і то рыба. А LLM-ка будзе глядзець, што рыба і рука, там ёсць R, там ёсць А, 50% супадзення. Усё. Вось так працуюць LLM-кі. Таму пераклады гэтыя такія крывыя. Як бы янота, ну, гэта рэальна вельмі добра ўдасканаленая сістэма, тэхнічна гэта проста, гэта вау, гэта геніальна, гэта вельмі крута. Але, ну, мінус вось такі, яны не разумеюць, што яны робяць, таму як бы якасць такая сабе часта. Ну, большасці выпадкаў яно афігенна робіць.
Але, ну, як бы, галюцинацыі, памылкі, ўсё такое. Так, аддаць душу мне твоей горы, дзякуй табе яшчэ раз за душу. Дзякуй за душу, дзякуй табе за гідрацыю і церабонь, бонь, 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 боньк, бонь, боньк, боньк, церабоньк, бонь, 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 боньк. Наступны стрим будзе ў мяне апошнім, калі змагу закінуць 2000 долараў на збор. Дык там уже сабралі амаль. Інструменты выдатныя, каб працу сабе рабіць лягчэй, але ну гэта не панацэя. Дык гэта, ну вядома, што не панацэя. Нельга замяніць гэта. Баема, дзякуй за колу, дзякуй табе, божанькі. Божа, баемка, дзякуй табе. Вось такі вось аграменны дзякуй. Аграменны вось такі дзякуй за колу, дзякуй за душу і за ўсё. Усё табе дзякуй. Дзякуй, Гулец, табе таксама за душу. Так. Нагадаў, боже, ляціць, нагадаў мне пра выпадак. Так, інструменты, так, гэта насамрэч, гэта рэальна афігенна добрыя інструменты. Воу, дзякуй за аружу. Дзякуй за аружу. Гэта рэальна вельмі крутыя і дасканалыя, ну, дастаткова дасканалыя інструменты, каб імі карыстацца, але, ну, вядома, яны не замяняюць чалавека. І патрэбен кантроль. Кантроль якасці патрэбен, прычым вельмі кпільны. Нагадаў мне пра выпадак, калі народ у аплікацыі пытаўся відэа як штосьці рабіць, а той у адказ выдаваў эмеркролы. Столькі ж людзей раяць гэтае відэа, гэта ж не можа быць з памылкай, но... Вось так, і гэта ж... Усе адказы LLM-ак, яны базуюцца на аналізе дадзеных, якія генеруюць людзі, таму LLM-кі тупеюць з часам, калі іх выпускаць, вучыцца на людзях далей. Бо людзі пачынаюць тупіць гэтыя LLM-кі. Ну, як бы, херату ім скарбліваць, тыпу, падманваць, вучыць хероваму. То бок, калі шы задаць цалкам абсурдную задачу, ён зламаецца. Не зламаецца, ён проста... Ён табе напрадказвае нейкай хераты. Якую б ты херату не прыдумаў, ён знойдзе, што адказаць. Як бы ты не зламаеш. Назмагаўся, пакуль здыходзіў, ну, пару разоў памёр. Цёплы абдым... О, Хэтхампер дасылае цёплыя абдымкі спакою. Вось баема і сама ўжо паляцела. Прыйшла ўжо ў цягнічку. О, рыхтуйся, смачней шакалад. Мы табе купілі нейкае безалкагольнае піва і яшчэ штось. Карацей, у нас ежы хапае і васік ёсць безалкагольны. Усё ёсць, усё падрыхтавалі. Едзь, чакаем. Шы вельмі разумны, калі дадаеш яму разумныя і лагічныя запыты. Таму што ён базуецца на вырашэннях, якія зрабілі людзі. Ён не вырашае запыт твой. Ён падбірае адказ, які на аснове таго, што адказвалі людзі на падобныя пытанні. Ён не разумее, што ты запытваеш, ён не разумее, што ён адказвае. Трэба зразумець вось такі просты тэзіс. Гэта нават не штучны інтэлект. Гэта інтэлектам нельга называць, гэта чат-бот. Проста чат-бот, які... Як Т9, ён працуе па сутнасці як Т9. Вось Т9 у тэлефоне, калі ты пішаш штосьці. Вось ты пішаш слова, ён табе прапануе наступнае слово. Гэта, калі я не блытаю, гэта алгарытм маркавы используецца ў тэлефонах. Ён, тыпу, для кожнага слова ёсць адпавядаючы яму наступныя словы, якія часцей за ўсё сустракаюцца пасля гэтага слова. Вось Т9 працуе такім чынам. І чат GPT і вось падобныя мадэлі, яны працуюць прыкладна так жа. Ну, гэта значна ўпрашчона, я ўсё распавёў зараз. Вось у тэлефонах яно просценька. Чат GPT значна складаней працуюць. Там ёсць узроўні семантыкі, напрыклад. Гэта вельмі складаная херата, дзе алгарытм высвятляе, дзе асноўная частка, дзе там сувязі, якія з іншымі часткамі. Всё гэта аналізуецца хітрымі алгарытмамі, ўсё складана, але па сутнасці ўсё проста. Ой, што я тут напрапускаў, пакуль трындзеў. Так. Паехала дахам.
некаторыя пытаюцца ў чатах гэтых прадказанняў будучыні, ну гэта проста смешна. Я спадзяюся, гэта не Трамп. Хаця ад яго такое можна было б чакаць. З фармальнага пункту гледжання любая праграма ши, нават Hello World. Ну тыпу таго, гэта ўсё роўна алгарытм, але ну як бы не. А дзе дзе крыцёлка? Вось крыцёлка. Дык што, мне цяпер трэба ісці назад гэтую штуку паставіць? Прымліваецца. Лісце. Што не так? Сам спытаўся ў крока. Ну так, атрымліваецца. А, туды потым я за... Та-та-та-та, галюны не трэба. Вось туды, напэўна, трэба закруціць гэту фігню, так? Магчыма, Трамп так і рабіў. Не, калі б Трамп так рабіў, ён бы такую херату. Такую херату ён не вытвараў бы. Трамп бы так. Пускай саксаскі ши. Вось, дарэчы, гэта прышпільнае выкарыстанне. Ага, гэта не ўсё, так? А, вось так нават. Вось, дык вось. Выкарыстанне ши ў секс-індустрыі гэта насамрэч вельмі прышпільная тэма. Улікваючы наколькі секс-індустрыя ніфіга не нармальнае месца працы ў большасці выпадкаў. Скажам, ну так, ведаеце, мяканька. Гэта вельмі небяспечнае месца працы і вельмі траўмуючае месца. І калі гэта дазволіць зменшыць небяспечнасць гэтага рынка, напрыклад, тую ж самую прастытуцыю, секс-роботы, напрыклад, яны... Я спадзяюся, яны будуць досыць дасканалымі і досыць простымі, каб мудакі, якія гвалтуюць там так званыя секс-ліфтеры, напрыклад, ёсць, якія не плоцяць за секс, ці якія забіваюць там, біваюць секс-працаўніц, яны перайдуць на роботаў. Это ўжо будзе як бы вялікая перамога прагрэсу. Бо як бы будзем шырамі, секс-індустрыя нікуды не падзенецца, пакуль як бы людзі хочуць трахацца. А людзі, ну як бы, будуць заўсёды хацець. Так, наконт назвы гульні не сказаў. А, наступным... Ух, я подумаю, канешне. Так сходу я не магу сказаць. Калі б мой цацкі быў бы інтэлекту, яна б з глузду з'ехала ад сама. Індустрыю у нас называлі індустрыяльна педагагічны коледж. Там, калі я чую спалучэнне секс-індустрыі, я думаю пра даволі канкрэтную установу. І як у вас там было з індустрыяй у вашым каледжы? Так, Кейдж. Ага. Ой, вітанашкі Арнорем. Яму таксама вітанкі перадавай. Кейдж, гэта 3, 6, 4, 2. Чаму 5 націснулася? Три, 6, 4, 2. Было файна, калі б людзі карысталіся секс-індустрыяй выключна дзеля сексу, але гэта зусім не так. Так, там, гэта вельмі складаная тэма, не для забаўляльных стрымоў, як бы, скажам так. Вельмі складаная і чулівая тэма. Трыгераў можа быць шмат і такое. Подробясней.
Не, мой персонаж не лялька, мой персонаж не працаўнік, а ці там журналіст нейкі, ці хто красі чалавек, які прыехаў на фабрыку па вытворчасці лялек. Вось гэтыя рукі, гэта экзашкілет у яго такой там ранец, такі заплечнік, з якога вось такі рукі тырчаць, гэтыя рукі можна змяняць. Ці гэта экзашкілет. Вось, а на фабрыцы выраблялі лялькі, цацкі дзіцячыя з дзяцей. Штучны інтэлект, так бы мовіць, у лялек быў. Дзіцячы, ну, дзяцей просто. У лялек заганялі. Про лектору взяш поликлиницы. Я же порхую из кожного ходишь и выходишь. Зеленейший звук анимации. Акторская карьера пошла в гору. Калі б мы гулялі за секс-ляльку, гэта быў бы новы паварот гульнявой індустрыі. Насамрэч, типу, окей, крыху секс-прасветы і IT-індустрыі. Ёсць, існуе так званая гульня, якая завецца VR-чат. Я думаю, шмат хто з вас чуў пра гэта. Досыць папулярная забаўляльная платформа, па сутнасці гэта нават мульцісусвет, бо там да халеры розных пакояў, дзе можна рабіць тое, сёе, і там можна ябацца. Прычым да нядаўняга часу шмат якія мадэлькі, там можна па сутнасці любую 3D-мадэльку на сябе нацягнуць. Там зрабіць і мапінг хостак, так, рукі-ногі, як бы можна зрабіць full-body tracking, то бок усё цела адсочваць, і мадэлька будзе абсалютна паўторваць усе рухі чалавека. І не так даўно зрабілі ўжо ўзаемадзеянне мадэлек гульнявых, то бок ты там падыходзіш да якога фуры чаліка ці фуры дзяўчыны, неважна. І вось рукой фігачыш па вушах, і калі ў наладах у гэтага чалавека ўключна, што яго мадэлька рэагуе на такія крананні, вушы будуць дрыгацца. Тое самае зрабілі, вядома, і з цыцкамі, з шэлесамі і похвамі. Відавочна, як там людзі... У прыватных пакоях там весела людзі праводзяць час, забаўляюцца як могуць. Вось, і шмат якія секс-цацкі маюць інтэграцыю з VR-чатам. Толькі там з мабільнікамі, там з нейкімі веб-сервісамі, але і з VR-чатамі. Яны могуць інтэгравацца з гэтымі аватаркамі, мадэлькамі гульнявымі. Людзі вось літаральна могуць трахацца ў VR-часе. Віртуальнай рэальнасці. І насамрэч вось кіраванне секс-цацкай гэта не так далёка, як можна было б падумаць. Як бы гэта вельмі рэалістычна. Типу, роботы, які будуць кіравацца чалавекам, секс-роботы, гэта гучыць як бы праўдападобна. Згвалтаваць чалавека ў VR не так проста, бо як бы у VR чалавек можа цябе проста забаніць, як бы, і можна, вядома, весці сябе inappropriate, як гэта, непрымальна. Типу, грыферства тое самае, гэта вось тып непрымальных паводзінаў, калі ты перашкаджаеш чалавеку. Можна там тыпу лезці пад... Можна лезці ў цыцкі там пад спадніцу, типу такога, намагацца мацаць. Гэта непрымальна, гэта тыпу... Але гэта законам пакуль не забаронена, таму што гэта такая сфера, якую вельмі складана урэгуляваць, і яна развіваецца хутчэй, чым законатворства гэта ўсё. Вось, ну тыпу, таму адказ тыпу згвалтаваць тыпу можна, але і тыпу нельга, гэта крыміналкі не будзе. Тебе могуць просто забаніць, калі ты зусім уже адбіты, то забаніць у гульні нахрен, але ты, як бы, гульня бесплатная, ты просто створыш новы аккаунт, як бы, всё. Крымінальнай адказнасці няма.
Цікавая інфармацыя, не буду пытацца, адкуль ты ведаеш, я карыстаўся VR-чатам, як бы гэта завецца ERP звычайна, Erotic Roleplay, я такое не рабіў, мне не пашанцавала пазнаёміцца з такімі людзьмі. Але я просто ведаю, насамрэч, калі вы на жоўтых ютубах заб'еце VR-чат, то бачыце, як гэта робіцца. Гэта выглядае. Ну, анімешкі ебуцца. Я не чапаў, я просто глядзеў так. Вось, не, я просто пэўны час, у мяне ж я ва універсітэце вучыўся на праграмісцкую спецыяльнасць, і у мяне курсавыя дыпломныя працы былі звязаны з augmented reality тэхналогіямі, гэта дапоўненая рэальнасць. Типу, наводзіш камеры там на штось, дык, боже, вы ўжо ведаеце, што гэта такое, гэта ўжо папулярная фігня. Вось, і я ўвогуле, ну, мне падабаецца VR. І ў VR-чаце насамрэч весела тусіць. Гэта рэальна прышпільнае месца. Як бы, дзе, як не ў VR-чаце, магчыма такое, што у мяне было. Я разам з Эрыка сидзелі, мы там каталіся на Шиба-Іну сабакі, ну, сабака такі. Гулец быў сабакай, і у яго там была замаплена месца, на якім можна сидзець у яго на спіне. Я там з куфалем піва і гусём тацачным, я сидзеў на гэтым сабак, сеў на гэтага сабаку, ён скакаў па пакоі аграменным, там, па бары нейкім. Я ездзіў на ім, крычаў бузгуз, там, яшчэ нейкую фігню. Гэта просто... Мы абрахаталіся тады. Гэта, насамрэч, вельмі прышпільная сацыяльная платформа. Там да халеры з чым можна займацца, не толькі, як бы, выхадцам. Вось, і прычым, дзякуючы Цукербергу, VR зараз стаў вельмі даступным. Яго шаломы, тыя ж самыя квест другі, які больш чым дастаткова, насамрэч, для такога ж самага VR-чата. Яны ж каштуюць там, тыпу, $300, гэта для нармальных там развітых краін, ну, як бы, кажу пра Беларусь, давочна, это, ну, як бы, недорага. Это нават у Беларусі, як бы, такое сабе можна дазволіць, калі больш-менш. Калі ты гэта, як ты, энтузіасту, як бы, гэта ў 3 разы танней за iPhone. ВТУ, не, я вучыўся ў Мінскім інстытуце кіравання. Веб-дызайн і камп'ютарная графіка. Балася спецыялізацыя. Павелічыліся VR дастаткова. Усяго 3 байты прыняць. Віктарыну памятаеш? О, ёсць, насамрэч, нават ёсць прышпільны, досыць папулярны пакой. Ну, іх там просто тысячы, тузіны тысячаў, сотні тысячаў пакояў, я не ведаю, іх немагчыма падлічыць. Толькі стваральнікі самого VR-чата ведаюць, колькі там гэтых пакояў. Каб зрабіць пакой, па сутнасці, любой чалавек можа дадаць свой пакой. Ты бераш блендер, ты туды фігашыш аб'екты, мапіш гэтыя аб'екты, што яны робяць пры інтэракцыі. Ну, то бок там праграмуеш, як яны рэагуюць на гульца, там што, дзе святло, як включаецца і ўсё такое. Любы чалавек гэта можа зрабіць, як бы, туторыялаў гэтых на ютубе да халеры інфармацыі, як гэта рабіць. Там просто стэп-бай-стэп, тыпу, крок за крокам паказваюць, як зрабіць свой пакой. Вось, так, гэта МІУ быў. Не, ён Мінскі інстытут кіравання, ён па-расейску і МІУ і быў. Мінскі інстытут управлення. Вось, кіравання. Вось. Вось, і ёсць там прышпільны пакой, такі бухательны. Там да халеры розных міні-пакояў, якія вы можаце зайсці, націснуць кнопку, і больш туды ніхто не зойдзе. Там і бутэлечка ёсць, тыпу, ну, як вось гэты аграменны круг, як там, тыпу, на поле гэтых цудаў. На кожнае аддзяленне напісана, ты павінен распавесці тое, павінен распавесці сёе, тыпу, first kiss, first sex, там, веду, першы раз абрыгаўся і штось, ну, неважна. Халера розных варыянтаў. Типу, круціце бутэлечку, адказваеце там. Ну, такія гэтыя паці-гульні. Ёсць просто там сядзяць людзі перад люстэркам, каюць так размаўляе. Ёсць віктарына, напрыклад. Там людзі па аднаму выходзяць і тыпу трэба распавесці там штосьці пра сябе, ці пытанне там адказаць нейкае. Людзі
вырашаюць вераць ці не вераць. Ну, реально да халеры ўсяго, гэта сацыяльная платформа і там, ну, контента просто агромная колькасць. Ой, дзякую, Эрыка, у мяне ўжо перасохла сюда шмат прыдзець. Ой, ты таксама там вучыўся? Ой, миленька. Не вельмі падабаўся Міо. Дзякуй, самавар, за душу. Гідравацца. Калі-небудзь у мяне будзе ў VR-чаце маяк. Дык бярэш блендер і робіш маяк. Я здагадаюся. Мне ж не просто так показвалі гэтыя такія зверы, так? Чагось я не хапаю. Чым электрычны. Цяпер зразумела, дзе страціў свой зрок у VR. Ніфіга, не ў VR. У мяне аднаражэнне, па-першае, у мяне аднаражэнне хреновы зрок. Па-другое, я пасадзіў себе зрок, бо вельмі шмат чытаў. Ну, падчас школы. Падчас навучання я пасадзіў зрок. Гэта школа, гэта універ. Усё гэтае ось. Я як пачаў працаваць праграмістам, у мяне зрок амаль не пагоршыўся. Як пачаў я ўжо 12-13 гадоў назад. Так што не ў тэлевізорах праблема. З генетыкай не пашанцавала ў гэтым. І? Дык сюды таксама трэба, типу. Другі паверх асноўнага корпуса падаваўся. Там вялікая заля такая. Гэта дзе рэктор сядзіць, так? Умліваецца. Нашы дзеячы былі на карцінах. Ну. Там таксама не атрымалася скончыць столькі. У нас насамрэч да выпуска дайшла 10 палова толькі групы, палова набора. Што яшчэ зрабіць? Тут уже нічога не трэба. Трэба. О! Вучыўся 10 гадоў таму, калі зрок пагоршыўся, то не значна, бо дагэтуль нашу старыя акуляры. Ну, у мяне, я ж кажу, у мяне з генетыкай не пашанцавала. У мяне бацька, матуля, абое носяць акуляры. Брат таксама. Бо у нас это сямейнае. Ну, калі абодва бацькі ў акулярах абое, было б дзіўна, калі б я быў без іх. Не далі далей вучыцца за крыміналкі. Ну. Ну, у мяне там таксама былі праблемы, калі мяне забралі аднойчы. Але я тут распавядаць пра гэта не буду, бо гэта падставіць пад дар, якія там працавалі. Жаль, мяне, насамрэч, да рэктарскага і дэканскага складу мне проста ніякіх прэтэнзій, там цудоўныя людзі. Гісторыю гэтую я публічна распавядаць усё ж не буду. Там было і як. Але, ну, як бы мне дапамагалі, добра дапамагалі. Калі былі праблемы з палітычныя. Бачу ўжо такіх, як ты, чалавека. І таксама не працаўнік, як ты. Але штосьці цябе вылучае. Я не магу сказаць, што. Я не магу сказаць, што гэта дакладна. Пакуль не магу. Іншыя, каго ты сустрэў? 1170, 1188, 1222. Былі тут, рабілі гэта выраз такая ідэома. Вырабілі тое самае і
типу. different. Зневажальная такая. Oh, Yarnaby. Ярнами. Это я повинен був зараз. А! Это я типу Keep making this полохався. enjoyable for me. Пример. I'll be taking notes. Калі ласка, зрабі гэта для мяне забаўляльным. Окей. Там корпус ужо прадалі камусь, ўжо і універ за гэта закрылі. Всё? Няма больш. Няма больш гэтай навучальнай установы. Размаці цікавіліся, як у мяне там справы. Не, ну я ж кажу, там цудоўныя людзі працавалі. Это была офігенная навучальная установа. Мне прычым нават яшчэ і падабалася праграма, якую там давалі. І як давалі, ну, то бок у мяне рэальна ніякіх прэтэнзій да навучальнай установы не было. Акрамя таго, што я як бы ішоў на веб-дызайн і камп'ютарную графіку, а вучылі мяне чамусьці праграмаванне, нічога па дызайну не было. Па графіцы. Я сабе трэба. Ага, зеленые, синие разные. Синие. Мне потрібно синие. Джанкарло Эспозито. Подобный голос. Я не ведаю, кто это. Могу тебе подтвердить. Подобный синий. Подтвердить. У меня тут вешарка уже пришла. Прилетела. Дякую, Шейрец. Или статуя ще засталася? Прошпіла. Ярнабай. Ярнабі, гэта, типу, клубачыня? Клубачуня? Это перекласть. Так, трэба, каб ён не заўважыў, што тут было за... Што за барнакал быў? Тут. Газ Фрэнк Мов Дион. Я не памятаю гэта імён. Ага, ішоў на праграмера. Тому по факту мне давалі інфу толькі тую, якая мне была патрэбна, но... А там прышпільна. Мне падабалася там вучыцца. І ў гэтых у буфетах там вельмі смачныя прадавалі канверцікі, так званыя. А просто ашалець, які смачныя былі, з грыбочкамі, мясам, каўбасой, вусам. Канверцікі, трохкутнічкі, булачка, па сутнасці булка нейкая. У сярэдзіне, вось, які смачныя. Хочаце, я покажу вам, як лев рычыць? О! А что? Все заставки и мандалорцы. А, Мов Гидеон гэта гэты. Так, ну все, я вспомню Мов Гидеона. Это антагонист у мандалорца. Головной гуманитарной кафедры мне вельмі падабаўся гісторык, который... Я не памятаю уже. Так, АСМР. Покажи, як лев рычыць. А, я забыл папярэдзіць, это, в уши алярма там, слухаўкі здыміце, калі ў слухаўках. Вы не бачылі гэты відос, не?
Это ж старий відос, ну ви що? Як Лев речить. Зараз я знайду. Зараз все буде. Як гэта читать? На російській було? Я навіть не пам'ятаю, на якому мові там гэта було все. О, так. О, не то в окно. Эп. Десктоп у меня. Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить? Ось так ось Лев речить. Хочете, Ой, хопить решается. Ну это ж, ну... Спадщина интернета. Классика. Алды плюс чат. Криваш. Я сам на самом деле не так давно про этот видос доведался. Что мне тут робить, а? І туди забратися треба. Здесь я не могу. А, во. Я уже. О, який він махнатий. Курва! Давай, добрый наш улец. Не, ну який пригажунчик, а? Все, я хожу теперь такую цацку себе. Працує маскот хоррор. Я хочу гэтую цацку. Менавіта зубами, каб ён вось так, класс. Что продали? Подушка. Давай, добрый наш гулец. Рыбки еще. Палочка. Ползу тут. Так, я там некую нотатку знайшов. Нават дзве. Так, тыднёвая проверка. Дезорганізацыйныя паводзіны. Думкавыя дезордеры. Гэта хворы не, давайте. Це будзе. Нейкі фільм про вампіра. Ты шмат іх было. Translate. Неорганизованные паводзіны, парушэнне мыслення, конфузія, это разгубленность, страта памяти, каталепсия, назіранні. Ты чого? Так, назіранні. Суб'ект мае толькі мімалётныя моманты сапраўднага ўсведамлення, нягледзячы на тое, што 1424 мае фізічную здольнасць размаўляць, гаворка няўвязная, мармыча і іншае. Больш за тое, яны рэдка адказваюць на якія-небудзь пытанні ці каманды непасрэдна. Здавалася б, когнітыўна адарваныя ад навакольнага асяроддзя. Здаецца, што адарваныя когнітыўна адарваныя ад навакольнага асяроддзя. Это пра 1424.
Кататанічны стан суб'екта суправаджаецца каталепсіяй, станам, які выклікае страту каардынацыі цягліц і рыгіднасць цела. Напрыклад, у такім стане, калі персанал падымае адну з канечнасцей суб'екта, суб'ект не будзе апускаць яе ці нават здаецца, што ўсведамляе стымуляцыю. Разумее пра. Суб'ект есць, калі ежу кладуць прама ў рот, і час ад часу адказвае, калі яго клічуць па імені пры нараджэнні, хоць гэта рэдка. Ну, арыгінальным імем. Выснова. Дакладная прычына сімптомаў 1424 застаецца невядомай, але яны прысутнічалі адразу пасля першапачатковай працэдуры. Спіс чаканняў, карэкцыю. Ага, вось тут вырашылі, што зрабіць з ім. Тыпу, накіраваць яго на карэкцыйныя працэдуры, перавесці нахрен, ну, то знішчыць яго, ці без зменаў. Без зменаў пакінуць вырашылі. Уняць начальнікам аддзела, пункт прызначэння трансферу і аддзел. Я запісаў. Быў нейкі фільм пра вампіраў, там быў сабака-вампір з падобным ротам. Гэта такі сабакі былі ў Resident Evil, наколькі я памятаю нават. Эрыка кліпанула. Як леў рычыць. Ты не ведаў хэдкампер? Ей падправіў гнома. Чомпскі ў космас. Гэта прышпіл, так. Веда адправілі ў космас яго. Ой. Нам не трэба штосьці тут падпаліць. В той час навіна прайшла міма мяне. Воу. Чого агрэсіўны такі, девятка? Собаки были в фильме «Нечто». Ой, классная штука. Я читал книгу, а книга офигенная просто. Ну и фильм я не памятаю, глядел ці не. Я, напэўна, перазапуск глядзеў. Ремейк там не так давно. Гульні PSP я гуляў насамрэч. Ёсць розныя, ну, якія? Іх да халеры розных, так. Не ўсё прачытаў. Так, гэта як яго? Джонні Коула. Запіс нумар 2. Коул Вок. Пагналі. На мінулым тыдні на Стэнлі напалі пры выкананні абавязкаў. Ён адзін з добрых тут. Ён адзін з добрых. Нават дрэнна сябе адчувае ад гэтых рэчаў. Бываюцца. Стараецца з усіх сілаў, каб прынесці ім цукеркі, цацкі паміж зменамі. Ён думае, што большасць з нас гэтага не заўважае, але мы гэта заўважаем. Мяккі сэрцам ідыёт думаў, што можа пракрасціся прынесці паесці боксі у непрацоўны час. Проста зайшоў наўпрост у камеру, калі б не некалькі іншых ахоўнікаў, якія стаялі побач з транквілізатарамі, ён бы не выбраўся. Я запытаў яго, чаму? Навошта так рызыкаваць? Навошта гэта яму? Чаму для яго гэта так шмат значыць? Ён не адказваў адразу. Ён бы крыху памаўчаў,
а нібыта ён баяўся мне адказаць. Яны не проста звяры, Коул, нарэшце сказаў ён. Аднойчы яны былі больш, чым гэта калісьці. Я запытаў яго, як ён мог паверыць у гэта. Назіраў, ён адказаў. Так, звяртаў увагу на розныя рэчы. Справаздачы, разглядваў некаторыя рэчы, якія навукоўцы перадаюць адзін аднаму. Праз некаторы час я прымусіў яго пакінуць гэтую вар'яцкую размову пры сабе і паабяцаў больш не паглядваць так. Ну, тыпу, праз пэўны час я дабіўся ад яго, каб ён больш не... Каб ён прытрымліваў такія размовы пры сабе і змусіў яго паабяцаць больш так не падглядваць, тыпу, так? Як ён падглядаў? Сказаў яму выспацца, але з моманту нашай размовы я не мог вывесці з розуму таго, што ён пазбавіцца не мог ад думак пра тое, што ён сказаў. Гэта не можа быць праўдай. Я бачу, што гэтыя рэчы могуць зрабіць. Я маю на ўвазе, што яны 12 футаў у вышыню, для Бога. Як яны могуць быць чымсьці іншым, акрамя пачвараў? Гэта глупства, і што б Стэнлі не спрабаваў сказаць, ён памыляецца. Так. Дзённік Коула, запіс 3. Я не мог выкінуць гэту думку з галавы. Што меў на ўвазе Стэнлі? Я заўсёды лічыў, што яны дамарослыя. Это, тыпу, выраслі дома, дамарослыя. Это Google так перакладае. Ну, окей, прышпільна. Так, дзякую, Эрыка, дзякуй за гідрацыю. Я заўсёды лічыў, што яны дамарослыя. Можа, жывёлы ці што, але не людзі. Я маю на ўвазе, што наконт гіганцкай цацкі з апетытам... Я маю на ўвазе, што, бляха, пра гіганцкую цацку з апетытам на мужчын і жанчын, калі яна крычыць. Так, я асоба. Падгляданне дакументаў для яйкагаловых каральнае злачынства, і калі чуткі аб пакараннях тут праўдзівыя, значыць, трэба быць асцярожнымі. Але занадта шмат людзей страцілі жыццё з-за гэтых рэчаў, каб астатнія з нас былі сляпымі і прызналі, што мы можам трымаць іх пад кантролем і што мы можам давяраць плейтайм. Словам плейтайм. Давяраць плейтайму ў іх словах, так. Я паглядзеў на гэтыя рэчы, я крыху разабраўся ў рэчах. Я ведаю хлопцаў, якія ахоўваюць архіў. Яны трымаюць шчыльны карабель. Але гэта дакладная ідыёма нейкая. Яны маўчаць, яны, тыпу, трымаюць вусны на замку, але ў правільнай абстаноўцы з правільным настроем гэтыя вусны можна адчыніць. Яны прапусцілі працэс... Яны, карацей, далі нейкі... Прапусцілі працэс і код для атрымання. Карацей, ён развязаў ім языкі. Аднойчы ўвечары, калі сістэма бяспекі была адключана, я зайшоў. Далёка не зайшоў, але схапіў некалькі дакументаў пра зняволеных. Назіранні былі ад аднаго доктара Харлі Сойера. Я не пазнаю імя. Але ў назіраннях згадваліся людзі. Я буду разбірацца далей, але я пачынаю турбавацца, што Стэнлі мог нешта прыдумаць. Так, добранька. Леў. Ага, зараз будзе пагоня.
Если сегодня без аниме, то я пойду уже спать. Давай. Доброй ночи. Не, сегодня я стримлю еще и у YouTube. Чтобы меня забанили. Возьмет погоня, конечно. Добра наш Хедхампер, добрых снов. Они розповіли код і процес необхідний, як ввести в архів. Ну, так, розв'язаємо. Чи не увусаний, як би це не вичало. Дякую, Ерик. Що видали? Что выдали и на что? Ну-ка. Что тут, где тут? Картка зеленая. И Рару! Динозавр. Гау-гау, гаталає динозавр. Hello, I'm Pianosaurus. Даро, я піанозавр. Піанінозавр. I used to be in a band, then Я the був у гурті, asteroid hit. а потім прилетів астероїд. Wanna hear a little song that I've made just for you? Хочеш It послухати goes пісню, a little яку я зробив для тебе? something like this. Я нагучусь як щось як гетто. Hello, І все. I'm Мeh. Мало Pianosaurus. песни. Мало співав. Могу больше. Я отчуваю пах цидулки. Где цидулка? Тут повинна быть цидулка. Кассета. Где цидулки? И Пианозавр. Это я по пятницам. Пианозавр. И Пианозавр. Это. А, во, пройшов нарешті. Ой, это що, босс? Ой, зараз будуть баги. Баги-ваги. Піанозавр, ти там прихворел, ти нормально? Либо не здоровится. I haven't eaten in weeks. Йо, нарешті, я не їв тижнями. Hiya there, pal. Здоров. Don't worry. Чабра. I won't eat Не you. хвалюсь, я тебе не съем. Я не съем тебе. Рогоча. I'm Dowie. Доуи. I was told to expect you. Я тебе чекал. Мне сказали тебе This чекать. way. Follow Сюди. me. Иди со мною. Пойдем. Нифига себе. Вот это бойка с боссом. Вот это мне подобается. Прилетел некий шалик, зафигашил босса, пришим. А. Окей. То мне подалося, что он просошился в эту. Это гульня действительно подобно на сусвет СЦП. Ну,
Ні, я б не сказав. Це позусім інше. Interrogation rooms. They question us here after watching us. Those of us who could Вони нас speak тут at all. покоя не зірання, вони нас тут опитували, покуль шили за нами. I never gave them an answer they liked. Але я ніколи не відказував їм так, як їм подобалося. Фіга собі у їх тут покої. ЦП не можна буде продати, треба тільки нормальну знести. Холери різних, я не всі, ну, якось. Більшість. А где зеленая кассета, типу... Там же был телевизор. И что, я теперь не могу туда вернуться, как поглядеть кассету зеленую? Знайти ее и поглядеть. Блядь, так не могу. Эту кассету. Там же цікавая. Я не верю к этому Доуи. Які он припали. О. Інше нове тут. Я не веду, як компанія збирається це все приховувати у тайні. Я не веду, не наша справа. Так, давай таке. Кайден. 9. Где это доследчий? Кэмпбелл, Локхарт. Як там його звали? Здесь Валендес, не ведаю. Если запитаешь, прийти я забыл это слово. Гнилые яйки от гнилых курок. Just seems too careless that a guy so smart wouldn't cover his ass. I mean, if the investigator finds evidence of this, being his fault. Hope Boxy's still hungry. Got another. Боксі. 60. Вони там, вони кормять Боксі людьми. Stopping the experiments back where they came from. Acting like all this didn't happen. All over the ice. Because I guarantee it won't be so easy to toss a new coat of paint over 60 visitors dead. Or the dozen research extraction specialists who got so Не отримається просто так приховати I'm sure 60 that's померлих taken care of already. навідувальників. But I hear there's plans. Something big. Somewhere to put them. With any luck, that means stuff like this and people like him will be a thing of the past. There's more over here. Я їм пофігу, що їх там. До холера ахвяров. Пофігу. Ага. Тисяча? There's some nasty falls in this place, but I can get you across. Тут некалькі небяспечных месцаў, але я пераведу себе па іх. Шлеп. So,
Have you seen Poppy anywhere? Бачив Попі? Ollie said she was Олі around. казала, вона була десь побач. He also said we can Он так trust you. само сказав, ми можемо I тобі довіряти. really hope that's true. Я вельми сподіваюсь. Ау. Олег, это все ж хлопчук. Уже забыл героя. Чел, ты There's a тут safe place up ahead. не прибрал за собой. Right. You can't fit through here. Пару секунд. Hey, pal. Let's see if we can't get these doors open. You check out there. I'll look back here. Він щось там казав про звери, що типу могу їх отшинить. Що таке? Покопайся там, погляди. Ай. Цікаве питання. Так, зараз дайте. Экс, дали. Все, подтвердив. Тут треба було підтвердження зробити. Так. Він сказав, давай спробуємо чи не звери. Ну так, я ж... Основний сенс я уловил. Это гульнизинация. Я основный сенс уловил, что он хотел от меня. Я не могу отчинить оттуль двери, давай... Давай ты их отчини. Винтовые сходы. Это что за... Это турма, по сутности. Реально. Дворик. Ой, и там дети гуляли, ось у классики гуляли. Квадратники. А это тут, напевно, был баскетбольный, типа. Пошек баскетбольный, як там это зветься. Find anything yet? И там я ще знайшов, що? Энси не стягивается. Ага, а вот теперь стягивается. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Так, синий, зеленый, желтый, червоный. Синий, зеленый, желтый, червоный. Это синий. Коры. 30. 32. 31. Ну, 33. 0,1,2, типу, спробувати ввести. Не. 3, 0, 1. А, не. Check with David about shipping. Так. Корисно. Синий, зеленый. 3, 4, 5. Кому 3, 4, 5. Синий, зеленый, желтый. Ну, типу, тут 33 подобно, что? Синий, зеленый, червоный, желтый, так? Там.
А, жовтий-червоний. Ні. Синій, зелений, жовтий-червоний. Синий, зеленый. Так, тут будет тройка, подобно, что 3, 0, 2, 1. Я не у тым парадку вводил. Так. Это не святый болт. Ай. Что за фиг? Это просто рычаг. Могли бы святый болт раздать, конечно. За люди. Вот такие. Так. Куды мне его теперь пхать? Вы? Can this help? Дякую, конечно. Блин, фига мне... А, еще. Я себе. Так, раз, два. Эй! Видите? 3. Раз, два, 3. 3. 4. А выключать их? Ты по не у тым парадку их подключил? Полегится все так. Я весь час еще насамрэч опасаюсь, что яно могло просто забаговаться. Типа, и все, и прогресс. Шапись я не могу. Может тут где что? This was once a workyard, you know. A dozen of us, maybe 2 would be here at any given time. During the day, they'd have us work. Это был працоўная пляцоўка, яны правильно спрацаваць. And for those of us who couldn't or wouldn't, at night when no one important was watching, they'd Тех, хто не мог працаваў ці не хацеў, збіралі іх ночі, калі ніхто не бачыць. We only got food for one of you this week, they'd say. Which of you will it be? They'd watch from up there. Выносили ежу только для одного из нас. Раз на тыдзень. Или. They'd be Ты не мог hysterical. довериться. Я кого? Nobody died. Назирали за Because нами, за then которых вижу. people would know. But the next day and every day after, they would work. Oh yeah, hard as they could, and they'd never cause trouble. Нет, тут не отблоковать их. Думаю, все же за... А, ну так, конечно. На Е. Бегаю, тисну на Е, ну ё-моё. Или тут треба все руками робить. Over here. Все, у эктоплазме тут свое это заляпал. Ой-ой, плазмы. Эй, Доуи, Доуи. Таточка, на таточку. Таю. Reconnaissance, что?
Одна. Translate. Воздача о признанні. 15-12-04. 15 снежня, так? Снежня. Ліфти усе зачыненыя, не магу ўцячы. Будаўнічыя тунэлі можа працягвацца вечна. Могуць цягнуцца вечна, лёгка згубіцца ўнутры. Верагодна, у іх ёсць тыя ж замарожваючыя пасткі, што і ў нічыёй зямлі. Не магу зрабіць гэта здоўгі. Ён усё, што забяспечвае нашу бяспеку. Доктар ведаў гэта, калі садзіў. Клеткавыя блокі. Працяжнік. Нічога. Перакрэслена. Поўнач перакрэслена. Найгоршае з горшых тамак. Доктар выкарыстоўваў гэта. Ага. Чого для нас там? Так? Нідзе нам няма. Усходнегвардейскія... Усход. Гвардзейская станцыя і бар'ер выглядаюць цэлымі, строга пад кантролем доктара, а шаленства паўсюль. Праціў ім ужо занадта шмат. Ну, гэта не так пераклад. Дзіўныя пераклады, конечно. Паўночны ўсход. Дзверы з усіх бакоў забарыкадаваны. Усе мае звычайныя хітрыкі не могуць прымусіць мяне ўвайсці. Не дазваляюць мне ўвайсці. Адчуванне выключанае. Адчуваецца выключаным. Угу. Так, захад. Шкілеты і сляды кіпцюроваў ва ўсіх клетках. Здаецца, людзей тут трымалі. Пасля гадзіны. Нельга дазваляць малым бачыць гэта. Паўночны захад. Занадта шмат дрэнных успамінаў. Нам патрэбна надзея, а не безысходнасць. Казармы. Можа працаваць ад уласнай экстраннай энергіі. Бяспека, створаная, каб забіць нас, можа быць адключана. Гэта выбар паміж тым, што мы ведаем, што заб'е нас, і тым, што можа. Для мяне гэта лёгка. Маленькі выбар, няма выхаду, страты высокія, засталося толькі адно месца. Я спадзяюся, што мы зможам з гэтым. Угу. Дякую, Юрика, за водичку. Водичка скончилася зараз. Зараз я приду.
Боже, у меня уже тут навод так прохолодненько стало. Ух. Выморозив себе хату. Так. Во. Дошки. Вы здекаетесь? Реально у меня софтлок здарывся. Что за фигня? Може мне треба двумя руками? Ну. Ну не, ну не кажите, что заблоковали, что одна дошка блокує дошку. Ох. Зараз проверим. Ой, ё-моё, так далеко. Так, 3021, так? 3021. Right. You can't fit through here. 3021. Hey, pal. Let's see if we can't get these doors open. You check out there. I'll look back here. Can this help? Конечно. Давай. Еще рано активировать. Окей. Давайте. Сезам. Миссия. Over here. Я ведаю, что там. Угу. Так, минулым разом гэта не адчыніла. Як гэта патлумачыць? Ага. Вось, гэтым разам яна атлумалася. Рэальна, яха, адна дашка перашкаджала. Калі гэта не бах, я не ведаю, што гэта. Прычым гэта такі, ну... Блокуючы баг. Добра, што не софтлок. Наши генераторы працуюць. Там зусім хреново, але я ўключу яго для цябе. Хтосьці там downstairs, я не паспеў. Думаў пра сваё. Палічкі.
Где там босс? Here. Use this. О, таке використай гета. Він такий його. Він криповий. Він такий, типу, приязний, а потім його голос переключається на зловісний. Ясно. Я не доверяю Доуи. Ще де треба взяти. Где мне ще? Ага. Где ще шестерні шукать? Эй. О, курва. И батарейку. Просто зашинено. Ну, мені ж реально треба туди усі шестерні. Їх взять. Так само про... Ага. Оп. Угу. Є ще одна тут. Ё-моё, як далеко ні. А, пропустил. А, малая мне у Гоголі тут потрібна буде гэта шестерня? Здається, що ні. Окей. Я ее заберу. Уи. Дякую. Какой ракет за гидрацию зараз. О. Танки. Дякую за рейдик. Як там, як що у тебе? Як пройшов стримчик, що гуляв? Ой. Так, окей, это мне треба забрать. А нафига мне малая шестерня? Як мне теперь позбавиться ее? Не? Ніяк? Вдали. А, блин. Я теперь руку переключить не могу. Як вийтися? Насамрэч виглядає як баг і якби... А як? Жить. Так, видишь. О, 50. Причем оттуда ничего не льется. Чего? О, блин. Ей. Что мне шестерня робить? Куда мне ее подеть? Куда поделся мышь гэты?
И не пролезьте. Так, не, ну окей, покуль я могу одной рукой проходить. Але далей-то на 100% не спотребится. Оу. Одной левой, ну реально самовар. Это что за павук там такие? Так, тут раздушевые. Я думаю, мы сможем добраться до беспечного места. Як Сейф Хейвен буде в мастацькій перекласі. Я скажу, пойдем. Погнали! Поппі, слухай. О, а куди шестерня поделася? Это лялька ці дзяўчынка, гэта і лялька і дзяўчынка адначасова. Это лялька, якую зрабілі з дзяўчынкі, хутчэй за ўсё. Хутчэй, зачыні. Што адбываецца? Ісі. Боже. Што здарылася? Беспечная гавань? Прыгожа гучыць. Так, отвези ее на ложах. Ложка. Я проверю нашу ахову. Оборону. Здесь же повинно это быть. Не просто штось, это ён. И привела яго наўпро. Добра, мы потым пра гэта паразмаўляем. Цяпер я пэўнюся, што тамака это той, дзе ён застанецца. Замыкаю беспечную гавань. Тут такая. О, як пригожа. Пачні, окей? Так утульненько. Я не думала, что все настолько хреново. Я мушу зрабіць усё слушна. Я казала ў ліфце, гэта правда. Сіраты не былі забітыя падчас гадзіны забавы. Яны былі ператвораны, яны ўсе жывыя, але спяць. Яны з ім. І ён ве. Калі мы збіраемся іх звольніць і спыніць прататып? А, гэта КТ, прататып. Чырвоны дым, гэта акселерант. Каталіст. Пэўны высокі ціск. Так, ну и фундамент. Мы зальем карасей там усё разом и выбухнем нахрен это все. Это будет нашей помстой. А теперь иди до Доуи. Погляди, что ему треба. Я буду тут только. Окей. Мама. Написано мама. О, здоров. Тут усе лялькі гэта дзеці. Это сіраты. Яны тут карасей гэтая фабрыка, хто не ведаў, яны зрабілі тут свой прыют сіроцкі, у іх тут была школа свая, ўсё што трэба. І тыпу збіралі дзяцей сіротак, і перыядычна дзецяткі знікалі, і як бы
Вось на што яны знікалі. Яны ператваралі ў цацкі. Прарыўныя рэвалюцыйныя цацкі са штучным інтэлектам. Is Kissy going to be okay? Ну, якісь усё будзе добра. Фіга сабе. Не трэба? Іх спаліць нельга. Добра. Я могу пазбавіць іх. Парушал. Мне трэба з тобой паразмоваць. Ось там, бляха, не, мне не падабаецца гэта. А можна я не пайду туды? Мне тут класна, тут прыгожыя гірлянды. Оу. Што ён сказаў? Trust this time. Не давярай і давярай. Кэтнеп, типу. Ну, прототип. Батарейки, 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 батарейки. І пойду за ім размовлю. Як б я хотів, конечно. I heard what you did above. Я чув про те, що ти зробив. If it's Що all ти вижив. true, Коли це все we правда, need your help. тоді нам потрібна твоя The voice допомога. out there, the Голос one in the prison. там ось. They called him the doctor. Це голос одного з Доктор тюремщиків. Харлі Сойер. Його називають доктор. He was the scientist. Він in був charge of науковцем. creating- Він у відказі за створення нас. We don't know what he is, how he's still alive. Ми не ведаємо, хто він, що він таке, чому він такий живий. Hunting us, Він полює на starving нас, us, морить нас. making us sick and Здихайся за нас, карасей. Катує нас. he controls it all with an omni-hand, we think. The Він executive контролює system. всю эту омні-армію. It's a battery, a key, the master control to anything in the Рейка, entire ключ, factory. мастер, контроль, усього і усія у гэтай фабриці. І по його команді усього But може відбуватися. this runs completely on its own grid, away from the prison. Контролює все, окрім гэтага. For a Воно time, працює it kept us safe. само по собі. But now, I need you to Певний час stop є на the нас. doctor, to take his omni-hand. Забезпечували We'll безпеку. need it for the generator. Лі убезпечити, але треба спинити доктора. Red smoke in the foundation. І коли тобі треба, каб червоний дим потрапив у основу, базу, подмурок, Safe ґрунт, haven. треба They're my допомога. family. Може, не допомогти, але допоможи нам. I understand what Poppy wants. Я розумію, що чого хоче Попі, Is right. то во що вона вірить, це Destroy the factory. зруйнуй фабрику, зруйнуй його, знищи його. But I ask you to consider. Але я прошу тебе подумати, Everything away. але ми все викинемо, Everyone. кожного, Just to kill the prototype. просто каб забити прототип. How much do we waste? Як шмат ми витратимо. I know the others might believe it's right. Я Should. ведаю, шмат хто вірить, що це слушно. Ми повинні херосити. Let's just think about it. Просто подумай про це. Head for the infirmary whenever you're ready to leave. There's sewer access Фірмі я не inside. пам'ятаю, що таке. Йди That's туди, our safest path to the а потім buildings там в каналізацію виход. and to him. І там You пройдеш need до to catch your Ноуменсленда. breath. Да, без человечек. Our safe haven Место is also yours. глеба без людей. Там ли без людей. Иди туди, иди сюди и все такое. И? Что эррор? Пластилин. Пи-пи-пи-пи-пиу. Ничего. Натышно.
Я його боявся, і він опинився самим м'яким тут. Літерально. Не, я догадую йому не вірю. Нікому тут не вірю. Навіть той гэтай попі. Hey, I'm Chicken. Wanna go outside and hang out? That's inviting a whole Пойти lot потусить, of короче, need. щось. I mean, how do we even know we can trust her this time? We don't know. So let's just be careful. Ті остатні роз'єб'ї тут усё. Він хоче їх виратувати. Employee. Виратувати що? Ось гэтае ось існаванне? Ну, типу, бля, ну не. Ой. Миссии, киси. И на криповые. Весь час на меня глядять, ну. Ага. Вам глядеть больше нема на что? Так, куди він там казав? Напевно, сюди. Dog Day says fetch. Dog-Day. Собаковый день. Dog-Days гэта... Dog-Days гэта чарговая ідыёма, азначае спякотныя цяжкія дні. Dog-Days. Ну, насычаныя, цяжкія і спякотныя. Go, as far as you can. Толькі я памятаю. Why are you just standing there? Чаму ты... І што ты? You can't be here. Тебе нельга You тут can't быць. stay. Ты не можешь остаться. Не перакладальна. Dog Day says fetch. So. Не любишь собак стваральники приказок. Stay away from No. me. О, шка. Ой, трусик. Что за вену трымаешься? Ты за вену трымаецца, побач нейкія медыцынскія палічкі. Ша! Па вене уже пусціў сабе штось. А што ты пусціў сабе па вену? У тебе венаў няма. А? Што ты запхнуў себе? Чым, я не ведаю, чым могла... Чым цаска можа аперацыяй? Я пакуль не прыдумаў. Давайте прыхаваем гэты жарт на потым, калі я прыдумаю жарт. Я прыбягу да яго назад і пажартую пра Do you вену. have any food? Тебе реально патрэбная ежа? Він кажа, у тебе есть ежа. Чаму я... О, так можна. Гэта за вену трымаецца. Вы ежу па вене пускаеце, ці што? Гэта у каго? На каго у цябе такі доўгі працяглы просты хвост, а? Каго у цябе так хвоста, а? Гэта за вену трымаецца. Ну, це пульс, каб зрозуміць, жывы ці ён. Ну, типу... Не, насамрэч, як бы калі ўжо сур'ёзна, то гэта ты такой... Шай-поза, саромецца. My stomach. It hurts. Ой, жывот. Mine too. Палюша. Ой, таксама. Ой, у гэтага хвост заклюш. I can't remember honestly. Neither can I. But it feels like forever. Давно не ели. Which was first? The doctor or hunger? Хто нас першым заб'е? Доктор You ці think about голод? it. Я не хочу думать. Книжки некие. У их плейграунд. А ну тут нават у их там сцена нейкая. Телевизор стоит. Не, ну лёс, конечно, у них просто пиздец. Ну нахрен, лепш смерть. Так, у меня есть черная пленка и оранжевая. Тут был телевизор? Вот телевизор.
Бетономешалка. За песню вспомнился. Мешаю бетон. Бригада будовников п'є самогон. Long way down. Глибоко. So, Дик, гэта дзе... Гэта то, з чым мы павінны працаваць? sure. Думаеш, гэта так? Ну, так, гэта магчыма зрабіць. Remember, Добре. our timetable here is tight. If У нас мало часу. do not hesitate. Actually, Калі трэба I've штось, got something I want звяртайся. to talk to you about. Ну, я хацеў б размаўляць пра што. Гэта вельмі важна. I'm listening. Я My слухаю. company. А кампанія. We've built a lot for you over the years. Мы пабудавалі шмат для вас за апошнія некалькі гадоў. І паверце мне, мы заўсёды Just рабілі, did што the маглі. work you paid us to do. And Мы your толькі point што is really- зрабілі тое, што вы прасілі, і I don't like what I'm supposed to be building. мне не падабаецца, што мы павінны тут пабудаваць. Look, the game station, whatever. Game Station. It'll be fun for the kids. Гэта, Underground я думаю, production plants. Sure, maximize production. Makes a пералічвае, типу, што нармальна пабудаваць. Any of this, I suppose. Типу, цеплічкі падземныя, і гульнявую пляцоўку, What in але the world гэта... would a toy company need with a prison? Нафіга цацкавай кампаніі патрэбная All турма? Mr. Ludwig could talk about was how much good it could do. And all you needed was a look at the man to know he believed every word of it. I need to hear that this is still the same company. If we're gonna make this thing for you, then I need that assurance. Кажется, ён сумнеецца ў Something for the kids. намерах кампаніі, типу, нахрена, що за фігня? Mr. Ritterman? Містер Let me Ріттерман? give you a bit of history. Давай я розповіду тобі трохи історії. У 72-м і підписав контракт. A legally binding piece of paper that says Легальную паперу, натуральна завереную, бла-бла-бла-бла-бла. we asked. Підписався робіць, що ми скажемо. Ми кажемо, ти робиш. В 90-м ти підписав інше обновлення контракту. І коли ти прочитаєш там маленьким дробним шрифтом, а любые директиви будуть виконані у повний час. А любые, І ось тут твій підпис. Давай, пішов працювати, скотина. Коротко. Тому що ми тобі видали загад. Yes, we are. All of us are. On a ledge. Great things are coming. Great things that will someday make a lot of people very happy. But to do so, to make that dream real, we need this. Otherwise, there's a place we're all for. Together. I'm a businessman, Mr. Silver, and I don't like get angry. I get paid to see that things get done. Короче, присанув будовничка. Слухай, ти, бляха. А, ти не шалел. Ось тут твій підпис, давай працюй. Приховай своє міркування про себе і йди працюй. Курва. Сенсі тут. Чому мені ховаються руки? Де чорний телевізор пропустив? Про доктора, як я мог так пропустити? Тут здесь... Где я эту кассету взял, я уже не памятаю. Ай-яй-яй, шкода. И не. Кассеты я на собрать фильмы цікавые. Ты бы поглядеть здесь про доктора. Удобно, что... Нельга. Мне треба сходити на дегідрацію. Зараз я ще гідруюся криху і піду. Дегідрацію зараз. Зараз буду.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ой, а калі ў мяне пульс знік? Як бы гэта не гучала. У мяне знік пульс. О не, о не. Ну, амаль пайшоў пасаць дэсэнса. Сердце спынілася? Наадварот. А не, нормально, гэта глюк падлікаў. 107, ніфіга сабе. Подумаю, ніфіга сабе у мяне пульс. Слушать. Оу. Конечно, дороженькая за. Пью. Гідруюся. Вельмі смачная рыба, Эрика. Вельмі смачна, дякую. Ось. Так. Холодненько. Так, добре. Ну, падобна, што мне туды, як бы, варыянтаў няма. Касету не паглядзець. Так што наперад. Я думаю, ты можешь помыляться, папа. Это лепшее для всех. Каб не заставалася следа, пра што гэтае месца існуе. Ведаю, але мы усе тут. Мы не проста рэчы, якія неслушна зробленыя. Людзі. І я. Мне шкада. Не глядзясь на меня, папе. Я проглядаю за ими, як только могу. И зникла, ты покинула нас. Мы глядели и глядели. И было ничего. А не следа тебе. Можешь просто сказать мне на голос, чему? Не треба было сысці, у меня не было выбора. Это недостатково. Мы голодали тут. На нас полявали. И теперь ты просишь нас спалить все? Усіх нас? Мы пабудовали свое жыццё, пабраневшись гэтай цацкі. Яны выратавалі нас. Папе, яна... Ты ёй патрэбная. Каму ёй? Я хацелася б, каб быў іншы шлях. Але я не бачу. Размаўляем пра гэта. Каму там попіт патрэбная? О. Кроў. Кроў ды вада. Та-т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 а. Кроў ды вада. Потому что мне сюды. А, я думал, тут треба будет что-то насіснуть. Успел поглядеть в інших покоях, что есть. Может, что-то сюжетное можно было знайти. Еще, здається, знаходим нотатку, не? Так. Так, этот репорт я читал. Так. Огляд проекта. Бяспечная гавань. Ну-ка, як перакладае гэта Google? Бяспечная гавань. А, ну, так есть. Мне щось холодно. Окей. Имя проекта «Беспечная гавань», менеджер проекта Дарвин Сильва и лид проекта Сирил Барренбах. Мэта проекта стварыць узмоцненае
Цэнтралізаванае месца, якое можна лёгка абараніць для супрацоўнікаў службы бяспекі, абсталяванае абарончымі дзвярымі, абаронай і некалькімі аварыйнымі уваходамі-выхадамі. Мэты праекта — праектаванне і ўкараненне аўтаномнай электрычнай сеткі, уключаючы генератарныя месцы, падключыць серыю высакавольтных электрычных шпулек да сеткі, здольных стрымліваць зламыснікаў. Трэцяе — усталяваць узмоцненыя дзверы, здольныя вытрымліваць знешні ціск больш за 50 PSI. Я не ведаю. Нейкі ціск моцны. Пятае. Пабудаваць 3-4 знешнія дарожкі, кожная з умацаванымі дзвярнымі праёмамі і сейфамі. Шостае. У другі план. Это другасна. Другі план. Пабудаваць стрыманую сістэму аварыйнага ліфта. Дискрет, не стрыманая. Разрозненую. Карацей, пабудаваць сістэму аварыйных ліфтоў, здольную транспартаваць ключавы персанал з верхніх паверхаў. Час на выкананне 10-12 месяцаў. Патэнцыйныя абмежаванні. Няўдачы. Неправільная расстаноўка прыярытэтаў у будаўніцтве турмы ў цалым. Патрабуецца дадатковая яснасць. Небяспекі на працоўным месцы і бюджэтныя абмежаванні. Окей. Бо гэты сейф-хейвен не самі сацкі зрабілі, гэта было пабудавана самой кампаніяй. Ну, што лагічна. Типу вы робіце такія рэчы тут і вам патрэбна нейкая абарона для персонала. Як бачым, не дапамагло. Яно так. Яшчэ крыху чытання. Чытаем гэтыя крыпіпасту на ноч. Рэч гучыць як добрая ідэя для страхуці. Запісаў на YouTube. Я ўжо думаў. Аўдыёкнігі толькі. Там такі пэўны час слухаў. Гэта класна. Так, справаздача пра суб'ект 1322C. Для ўсіх намераў і мэтаў Мэцью Хеллард. Гэта дзіця Мары. Для ўсяго, што мы не прыдумаем, Мэцью Хеллард гэта проста ідэальны варыянт. Ён уважлівы, добры, разумее. Разумее. І хоць ён, магчыма, не такі разумны, як некаторыя іншыя дзеці у сярэднім у школе ад B да C ўзроўня, а не фізічна адораны, ён больш кампенсуе гэта сваім шармам і харызмай. Мэцью Хеллард. Некае знаёмае імя, магчыма, у трэцяй частцы пра яго было, але я не памятаю. Тут няма нікога, хто б не любіў хлопчыка. Шкада толькі, што ён прыйшоў да нас ужо 15гадовым хлопчыком на стадыі палавога ўзросту. Большасць бацькоў шукае дзіцяці нашмат маладзей, ён разумее. Так. Нягледзячы на тое, што ён рэдка гаворыць пра гэта, я ведаю, што Мэцью пакутуе ад глыбокай няўпэўненасці. Я прачытаў справаздачы аб няшчасным выпадку, які прывёў яго сюды. Ён вінаваціць сябе. Ён вінаваціць сябе за сям'ю, якую не змог выратаваць. Я веру, што ён на шляху да выздараўлення, але шлях доўгі, а ніхто не смуткуе аднолькава. Аднак ён... Пераматаем?
Аднак ён стаў накшталт лідара для малодшых дзяцей, нават чытаючы ім кніжкі позна да вечара, мы дазваляем гэта, прабачце. Прыгоды чараўніка слова, яго любімы. Так. Яны слухаюць яго, калі ён уладкоўвае бойкі ў плейхаус у гульнявой хаце і трымаюцца амаль за і жадна хапаюць амаль кожнае яго слова. І бачачы яго такім, бяручы на сябе гэтую ролю, я думаю, што гэта тое, што яму трэба. Калі ён пастарэе, я мог бы нават папрасіць прыцягнуць яго ў штат. Сталее. Подпіс Клэр Харпер. Ён з'яўляецца добрым кандыдатам, так, у дужках даданае. Ён з'яўляецца добрым кандыдатам на 1322C, калі яго асоба спалучаецца з астатнімі двума. Але, калі ласка, будзьце далікатнымі, калі выбіраеце яго, ён выдатны малады чалавек. Будучыня, за якую мы змагаемся, будзе марнай тратай, калі мы ахвяруем занадта шмат такіх, як ён. Тэла. Іга сабе, що там за такі 1322C, що там патрэбна 3 чалавекі. 3 ахвяры. А, здоровая, дой. Я можу бути чим для огоду. Ти усів, що тобі треба. Добре, що у мене є твоє натхнення, яке дасть мені форму. Співає про забави. Напевно, співає про забави. Докладно сказати тяжко. Добре. Алло. Алло, алло, алло. Чуєш мене? Хтось... Коли ти дав мені рук... Сподіваюся, нічого... Максима... Не... Усё зразумела, усё адразу так ясно стало. Дзякуй, Поппі, дапамагла. Я яшчэ тут знайшоў кассету. Зелёная кассета. Тут няма зелёнага проигрывальника. Шкада, што нельга кассеты запхнуць просто ў любой плеер. А, во. А пасля вмешвання мы экстрактнули 1322B з дома, любимого дома. I attempted to detail the subject's condition and overview the suitability of one Kevin Barnes in relation to Project Dowie. The neural abnormalities noted in Dr. Newman's report are detailed in connection to behavioral issues demonstrated within play care. Trouble getting along with others, aggressive and often confrontational social tendencies, and an otherwise combative nature clearly relay that Kevin is, put simply, a problem child. What friends he does have, he's reported to have attacked in moments of intense play. Oh. These tendencies raise concerns. The subject excels in all physical tests. Reflexes, reaction time, and mental fortitude all tested well above average in game station examinations. So, in spite of said concerns, in Dr. Sawyer's eyes, Kevin is ideal for the project. However, if his use in this particular experiment is to move forward, we need to ensure we're not creating a time bomb just as we've begun stabilizing the entire project.
If we're to create an experiment that can fulfill multiple assigned roles, we can't allow any single consciousness to throw the others off. Even a simple misregulation of emotions means we have 900 pounds of dough that can shift however it pleases and can turn on even those it trusts, simply because it was overwhelmed by a stray feeling. Regardless, Sawyer's word is law, and subjects 1322A and C are to be gathered for processing first thing tomorrow morning. Thus, all we can do is plan our safeguards accordingly. Yes, that's all we can do. Так што яны, атрымліваецца, Кевіна, нейкага там, які быў праблемным дзісёнкам, выкарысталі для стварэння Доуі? Ну, так распавялі, што Кевін... Тое, што я не до конца зразумеў. Пра Доуі толькі адзін раз сказалася, і я утыкаў у той момант. Вось такое было. Вось распавядалі, што дзіцёнак праблемны, і калі аддаваўся гульні занадта з галавою, мог пачаць шкодзіць іншым. Занадта агрэсіўны і ўсё такое. Што камусьці рабіла яго, ўсё роўна рабіла унікальным, ідэальным для праекта. Складана. Тут складана. Складана? Или уже складана? Слово 12 треба на часть стороны. Лерочка. Ось, карацей, что можно сказать? Які кадр такі пашпільні выбраць? Асабліва кадраў няма. Няхай будзе. Так. Карацей, што можна сказаць па гульні? Багаў насамрэч пакуль не тое, каб шмат. Быў адзін непрыемны вельмі з дашкой, што не адзіралася дашка, прыйшлося перапраходзіць невялічкі сегмент нанова. Не такая вялікая праблема. Я чуў, бачыў у водгуках на гульню, што праблемы на босах, там босы не спаўняцца, ці захрасаюць, і ўвогуле там непрахадзімы, можна заўсплошыцца і бла-бла-бла-бла. Куль гэтага ўсяго я не сустрэў. У астатнім гульня, ну, пакуль прышпільна, сюжэтна. Мне падабаецца дазнавацца больш пра гэты свет. Як хорар, херня. Пакуль нічога страшнага, акрамя таго, што тут тварылі як бы сюжэтна. Сюжэт хорарны. Тут пытанняў няма. Гэта жудас проста, што рабілі з дзецьмі. У астатнім гэта гульня ніфіга не хорар, ну тыпу не страшна пакуль. Скрымакоў няма, які маглі б палохаць. Ну так. Ёсць, але іх так мала, як бы так сабе. Ось, скрымакі такія сабе. Баяцца гэтага і льва не атрымліваецца. Ну, вядома, але вядома, як бы гульню я прыйду до конца, бо я хачу даведацца, што там далей. Гэтым, я думаю, давайте мы развітвацца. Я пойду спаць, вы таксама ідзіце спаць. Іх сидзець. Всіх люблю, всіх абдымаю. Всім сардэчкі, дзякую за душы, дзякую за гідрацыю, за ўсё. Вялікага, добрага. Я страшней казаў, самы страшны. Ну так, я ж не папярэдзіў нікога, што трэба. Добра, неважна. Всё. Я пайшоў. Добрай ночы. Бай-бай. Noah.
Затранка. Warning. Engine power failure. Replace power Пробачте.